Подих
Што яеш, калі хто не ведае, або беляш. Хутка пачынай. Ну, як пачынаю, так пачынаю, што вы тут. Так, карацей, дайце паглядзець. Так, усё, мне падаецца, пайшло. Так, у нас тут Dragon Age Інквізіцыя. Вось. Але гэта не проста будзе праходжанне, гэта будзе такое опыта, нішто сабе, вось што адбываецца, калі людзі забываюць пра бойку за ураджай. Дзякуй. Зараз, секунду. Reload page. Карацей. Dragon Age Інквізіцыя. Калі хто не ведае, гэта трэцяя частка ў серыі Dragon Age. Вось. І я насамрэч дзесьці гады 3 таму задалася узяць і за што выбач. Ладно. Карацей, я задалась і вельмі хацела прайсці ўсю серыю, але не проста прайсці, а поўнасцю ўсё прачытаць, усё даведацца, ўсё медыа, якое выходзіла у Dragon Age серыі, то бок я не проста праходзіла гульні, а чытала там кнігі, якія паміж гульнямі выходзілі, глядзела там, што там, калі там былі там анімацыйныя серыі, вось гэта вось усё. Вось. І на дадзены момант я 3 гады таму прайшла Origins. Вось моя Роўга, гэта ж яна, мне падаецца, гэта яна. Карацей, я прайшла Dragon Age Origins, пасля я прачытала, мне падаецца, там 2 кнігі было, там быў скрадзены трон і Calling, кліч, вось. І пасля гэтага я прайшла Dragon Age 2, вось, і прачытала яшчэ там 3 кнігі. Asunder, Masked Empire, Імперія, замаскіраваная імперія і Last Flight, апошні палёт, вось. І таксама паглядзела там нейкі анімацыйны фільм выходзіў, мне ён не вельмі спадабаўся, вось. Цяпер з гэтымі выбарамі мы будзем праходзіць Інквізіцыю. Не глядзіце, што у меня тут у Інквізіцыі ёсць нейкі кунары, я не памятаю, што гэта, дзе гэта. Я Інквізіцыю увогуле праходзіла даўно на рэлізе, вось. Я амаль нічога з яе не памятаю, акрамя там, мабыць, галоўнага твіста, вось. Астатняе нічога не памятаю, зато зараз я супер падрыхтаваная да яе, таму што упершыню, калі я праходзіла Інквізіцыю, я нічога не ведала. Я, мабыць, Origins трошкі патыкала перад Інквізіцыяй і, я не ведаю, мне, магчыма, не зацягнула. Я такая, ой, давайце ў Інквізіцыю, вось. Але пасля я штосьці ўцягнулася ў такое цёмнае фэнтэзі, вось гэта вось усё. Прачытала Гульня прэстолаў, тады была яшчэ супер папулярна. Я прачытала ўсю Гульню прэстолаў, паглядзела ўвесь серыял, мяне штосьці ўцягнула, і калі я праходзіла Dragon Age Origins, ну мы зараз, дарэчы, будзем глядзець вось у гэтай, тут такой будзе міні-анімацыя, якая нам распавядзе усе мае выбары з Origins і Dragon Age 2 і падвядзе нас да Dragon Age Інквізіцыі, і мы тут пабачым стан свету. Калі хтосьці ўвогуле не ведае, ты што, па-ангельскі чытала? Так, па-ангельскі. Вітаю, Стейблкотик. Калі хтосьці не ведае, насамрэч Dragon Age, у кожнай часткі Dragon Age новы персанаж, новы галоўны герой. Вось, але нейкія выбары, таму што у нас тут галоўны герой, як казаць, удзельнічае у такіх вельмі глобальных падзеях гэтага свету, вось, яго выбары, альбо яе выбары, вось, яны будуць уплываць на стан свету, якой у нас будзе ў Dragon Age Інквізіцыі, на стан, напрыклад, магаў, як там да магаў ставяцца, і вось гэтае вось усё. Вось.
Калі хто ўвогуле нічога не ведае пра Dragon Age, гэта такое цёмнае фэнтэзі. Першая частка такая насамрэч пасля гульні прыстолаў мне на чымсьці нагадала сапраўды свет гульні прыстолаў Марціна, але гэта не толькі яны распрацоўшчыкі Dragon Age на яго апіраліся, яны таксама уладар пярсцёнкаў вельмі відавочна тут таксама адчуваецца вось. Ну, я магу, канешне, пачаць распавядаць, што там у Origins адбылося, але я думаю, мы будзем просто я пастаўлю плэй і буду ставіць паўзу і дадаваць ад сабе, таму што тут, мне падаецца, проста будуць асноўныя падзеі, а, напрыклад, штосьці яшчэ дадатковае я буду сама распавядаць. Вось. Што памятаю, дарэчы, таму што я Origins 3 гады таму прайшла, Dragon Age 2 1,5 гады таму прайшла. Вось, і інквізіцыю, ну, зараз будзем намагацца. І, дарэчы, я увогуле хацела прайсці Origin за чалавека, Dragon Age 2 за кунары, а інквізіцыю за эльфа. Але у Dragon Age 2 нельга абіраць расу, я гэтага не ведала. Я думала, што ў Dragon Age 2 будзе як і ў першай, і як і ў інквізіцыі. Але не, на жаль. Вось. Таму так атрымалася, у нас тут будзе чалавек і эльф. Вось. Неяк так. Ладно, пачнем. І калі што, усё будзе тут па-ангельску, вось. Я гэта пераклад не буду, таму што тут тэкста проста вельмі багата, вось. Але калі што гаварыце, буду ставіць на паўзу, усё тлумачыць, вось гэта вось усё. Ну і сама зараз таксама буду тлумачыць, вось. Так, Dragon Age Origins. Я тут стварыла галоўную гераіню чалавека Noble, як гэта? Шляхецкую дзяўчыну, вось. Яна не з простай сям'і, я не ведаю, зараз распавядуць. Ладно, калі не распавядуць, я распавяду. Але калі распавядуць, распавядуць. І распавядаць тут таксама будуць на ангельскай. Спадзяюсь, што вы зразумееце. А калі не, то не. Вось. Ну, ва ўсялякім выпадку я запрашаю вас да гэтага вялікага падарожжа, вось у гэты свет. Спадзяюсь, вам спадабаецца. Дзякуй, Машынскі. Ну, калі тут зараз не крашнецца нічога ў мяне. Балмут ужо сядзіць такой, калі пачнем. Яшчэ на застаўкі такой, калі пачынаеш? If you believe the stories, mankind's pride gave rise to the Darkspawn. Countless in number and toxic to all life, Darkspawn search endlessly for an archdemon. When they find one, Darkspawn armies surge up from their corrupt barrows beneath the ground, and a blight begins. Grey Wardens are the only warriors capable of destroying an archdemon, and history always honors the one who sacrifices all to kill the beast. In the fifth blight, the Warden was the hero of Ferelden, youngest child of Ferelden's powerful Terran Kusland. Betrayal saw the Kusland's ancestral castle burn, and the Terran and his wife slain. Duncan, a Grey Warden, helped the young noble escape to a new life with the Wardens. Так, тут так вельмі хутка распавялі, я зараз так чалавечым языком. Карацей, у гэтым фэнтэзі сусвеце ёсць нейкія а-ля аналагі белых хадакоў альбо оркаў, вось, якія тут вылазяць раз там 500-600 гадоў, вось, і з якімі трэба змагацца, вось. Ну, то бок трошачкі вось гэтыя вось тэмы і з уладара пярсцёнкаў, з прыстола, вось. І тут гульня пачынаецца ўжо, вось першы Dragon Age Origins пачынаецца, калі насамрэч ужо яны вылезлі. То бок тут не так, як там, я не ведаю, у пярсцёнках або там у прастолах. Тут ужо яны палову свету захапілі, вось гэта ўсё, вось. І тут ёсць шэрыя стражы, такі аналаг начнога дазору з прастолаў. Вось, і тут
яны насамрэч больш іх паважаюць, таму што яны не супер такія зашуканыя, але до вось гэтага блайту, до вось гэтага мору, да гэтага катаклізму, калі вось усё гэтая погань лезе, іх насамрэч таксама не вельмі так паважалі, то бок яны такія, іх было мала, яны там загібались, вось гэта вось усё, а калі вось вылазяць вось гэтыя оркі, все такі, о, шэрыя стражы, і ўсе такі ім даюць грошы, рэсурсы, а да гэтага ўсіх там свая палітыка, усім пофіг на іх. Вось. І галоўная гераіня тут, яна з роду Кустландаў, і яна з роду, вось я яе стварыла шляхетнай дзяўчынай, і яна такая, у маёй галаве, яна была такім праобразам трошачкі з Арыі Старк. Вось. Так атрымалася, што вось тут шляхетная лінія, гэта тады твая персанаж, гэта сын або дачка такога нейкага вялікага кіраўніка вобласці, вось, якой адразу пад каралём. То бок а-ля Старкі, толькі не Старкі, а Кустланды, вось. Ну і яны такія, таксама іх тут лічаць такімі а-ля, як казаць, не тое, што яны паўночныя, яны, можна сказаць, захадныя, але ўсё роўна іх тут такімі дзікімі лічаць, то бок як Старкаў, там паўночнымі, там на северы сваім жывуць з ваўкамі, вось тут нас лічаць такімі дзікімі, з сабакамі там жывуць, ну, такімі, у іх там свая парода сабак, вось. І, ну, як тут толькі што нам распавялі, там падзеі трошкі іншыя былі, чым... Ну, тут вельмі кратка распавялі, карацей. Там пачатак гульні такой, што старэйшы наш брат, яго адпраўляюць на гэтую вайну з усімі вайскамі усяго нашага, нашай сям'і і нашых васалаў. Вось, то бок мы сабралі ўсе войскі, такі вось з каралём адправілі нашага вялікага старэйшага брата, і вось мы яго праважаем, і ён всё выдвигаецца з нашымі вайскамі, каб змагацца вось гэтай цемрай, з гэтымі оркамі мясцовымі. Вось, і застаемся мы з бацькамі, і з намі застаецца яшчэ адзін шэры страж, якой застаецца вербаваць да шэрых стражаў таксама людзей, вось. Ну і як толькі наш брат са ўсім моцу нашага роду, нашага клану сыходзіць проста з мясцовасці, там праз пару дзён наш васал, якой там на нашу сям'ю зуб тачыў, робіць дварцовы пераварот, ну не дварцовы, а наш такі мясцовы пераварот, то бок мы ж не каралі, але ўсё ж такі, і забівае нашых бацькоў. І вось гэты Дункан шэры страж, ён літаральна бярэ нашу Элія, мне падаецца, я яе назвала, бярэ нашу Элію і проста уцягвае яе, таму што яна там у слязах, у саплях такая крычыць: я вам адпомшу, за бацькоў. Вось, але гэты Дункан яе ратуе і... як казаць, все, ідём да вось гэтага месца, куды войскі пашлі, да за тваім братом, і я там яе адыгрывала, просто такая: ладно, мы ідзем за братом, но мы зараз павярнемся і типа у дупу ім надаем, вось. Неяк так. Ну і так атрымліваецца, што ён нас вярбуе ў шэрыя стражы, вось, у гэтым падарожжы. А, і яшчэ яна на мяне рог, то бок разбойніца, яна там з двумя кінжаламі у мяне была, вось гэта вось усё. Вось, ладно, працягваем. The allied Ferelden and Grey Warden forces met in Ostagar, where King Kaelin's armies and a host of wardens gathered, ready to destroy the Darkspawn. But valor turned to despair as Loghain betrayed his king. Kaelin's forces were slaughtered, and the South was lost. The hero, now a full-fledged Grey Warden, survived with the aid of Flemeth, the mysterious witch of the wild. Карацей, далей, тут, калі мы тады прыходзім, там насамрэч нашага брата ўжо з яго вайскамі даслалі ў бойку, то бок ён ужо там фігачыўся, вось, і там такі, ну, вялікая бойка, то бок там не тое, што
Вось мы спачатку там нам не давалі падыходзіць да самых ліній узаемадзеяння, вось. Але мы там бегалі, дапамагалі, чым маглі, там рэсурсамі, бла-бла-бла. Вось. Але як мы толькі што пабачылі, караля прэдалі, то бок там і яго пакінулі там з каралеўскімі сіламі, і Лагейн, гэта яго дарадца, якой яго прадаў. Вось, ён караля там залішыў, а сам з часткай войск пакінуў бойку і сышоў у галоўны горад. Вось. Ну і нас там таксама, таму што мы там застались, вось, нас выратавалі вось мясцовыя ведзьмы. Вось. З якім мы ўжо узаемадзейнічалі, калі мы там бегалі і шукалі ресурс. The hero set out to build an army strong enough to abolish the Blight. With the traitorous Logain now seated on Ferelden's throne, the Warden sought help from the influential Arl Eamon of Redcliffe. However, they arrived in Redcliffe to find the town under siege. As each night, undead rose in waves and assailed the battered village. Карацей, і далей мы выжылі і пайшлі збіраць усе сілы з мясцовых рэгіёнаў, каб вось насамрэч змагацца з вось гэтымі з оркамі, а не з Лагейнам, якой прыдаў усіх, таму што праблема ў тым, што оркі зараз перамаглі, вось. А тут яшчэ такая праблема невялічкая, то бок у сусвеце там, напрыклад, пярсцёнкаў або гульні прастолаў. Яны лезуць з якога-то месца, то бок з Мордара, або там па-за сцяной з поўначы, то бок там можна неяк фізічна адасобіць, вот сцяну пабудаваць або яшчэ штосьці. Тут праблема ў тым, што яны вылазяць проста з-пад зямлі ў рандомным месцы. Вось. І ты ніколі не ведаеш, адкуль яны вылезуць у іншы раз. А калі вось іх там замураваць дзесьці, то яны падкапаюць і вылезуць у іншым месцы, то бок яны лезуць з-пад зямлі. І гэта праблема ўсіх. Таму тут шэрыя стражы, яны не ў нейкам адным месцы сядзяць, там не перад Мордарам, а паўсюль там іх там вежы стаяць, і вось гэтае вось усё. Вось. Ну і тут, як распавядаюць, мы пайшлі вось да некага ярла Рэдкліфа, вось, такога главы іншай вобласці, можна так сказаць. Але там былі праблемы, там вось гэтыя оркі ўжо лезлі з-пад зямлі. Вось. Ладно, я тут ужо не буду так распавядаць супер-супер дробязна, але калі што буду спыняцца. Альбо не буду, не ведаю, паглядзім. With the hero's help, the people of Redcliffe stood fast against the undead horde. The Wardens reached Arl Eamon's castle only to find the Arl lying at the edge of death, and his court fallen into madness. To save his father's life, Eamon's young son, Connor, had made a deal with a demon, and quickly fallen victim to its possession. The hero intervened, freeing Connor from possession, and breaking the demon's hold over Redcliffe. But deals with demons are never straightforward. The demon agreed only to save Eamon's life, not restore him to health. Arl Eamon needed a miracle to recover. The hero located an urn containing the sacred ashes of Andraste, which were said to cure any ailment. The urn was protected by ancient traps, tests of will, and a dragon-worshipping cult that wanted to twist the urn's power to its own ends. The urn remained pure, but mysteriously disappeared after the Wardens departed. Only the temple dedicated to it still stands. With a pinch of the ashes, the hero restored the Arl to health. Informed of Logain's treachery, Eamon swore his political and military support. The circles of Magi are bound by oath to aid the Grey Wardens in times of blight. However, Lake Calenhad's tower could offer little help. Карацей, мы там парышалі з гэтым эрлам, дапамаглі яму, сына вызвалілі ад дэмана, тут дэманы існуюць, і яны як быццам у іншым вымярэнні. Вось, то бок тут есть такая рэч, як фейт. Не фейт, а фейд.
я не ведаю, як гэта, занавеса, штось такое. Вось. То бок гэта такая... Людзі туды трапляюць, калі яны спяць, звычайна, або магі могуць туды патрапіць, і там вось жывуць дэманы, яны такія не карпаральныя, вось, але калі яны захацят уторгнуцца ў свет жывых, яны могуць гэта зрабіць, захапіўшы розум кагосьці, або звычайных людзей яны не могуць захапляць, таму што звычайных людзей няма магіі, але вось магаў яны могуць захапляць. Вось, і гэта тут велізарная праблема, таму магаў тут трымаюць у такіх вось вежах, бачыце, проста у моры або у, я не ведаю, пасярэдзіне вялікага возера, мінскага мора нейкага, вось, каб яны не збеглі, вось, і за імі вельмі моцна назіраюць тампліеры. Вось. Яны ж тут тампліеры называюць. Так, мне падаецца тампліеры. Вось. І яны такі ордзен вельмі сілавы, можна сказаць. Вось. І магі іх не любяць, таму што яны іх угнятаюць, вось гэта ўсё, але іншага выбару няма. Вось. Ладно, што яшчэ я забыла сказаць? Тое, што оркі тут лезуць не проста так, а калі іх пакліча архдэман, найвышшы дэман, і тут яны, архдэманы, гэта насамрэч смокі. Вось. То бок век цмока, а векамі тут насамрэч правазглашаюцца стагоддзі. То бок кожнае стагоддзе тут неяк называецца, там залатое стагоддзе, або там стагоддзе, ну, залаты век, ну, разумееце, або там, я не ведаю, стагоддзе прасвятлення, або там штосьці яшчэ. Вось. І праблема вось яшчэ вось гэтага вось катаклізму, калі оркі вылазяць, у тым, што у іх ёсць яшчэ адзін велізарны цмок, які яшчэ і магічны. То бок тут ёсць і звычайныя цмокі, якія не магічныя, якія як жывёлкі. Іх тут мала, але яны ёсць. Вось, яны нейтральныя, як жывёлы, на іх, мне падаецца, нельга на іх катацца, але яны, ну, просто жывуць сваё жыццё як жывёлкі дзесьці там у гарах, то бок іх вельмі цяжка знайсці, але яны існуюць. А вось гэтыя архдэманы, яны больш за звычайных цмокаў, і яны яшчэ магічныя. І яны могуць размаўляць, у іх ёсць асэнсаванне сябе, у іх ёсць мэта. Вось. Ну і гэта мэта знішчыць людзей. Вось. Неяк так. І адзіны спосаб скончыць вось гэты нашестві оркаў, вайну з імі, гэта забіць гэтага цмока, забіць гэтага архдэмана, і толькі тады можна спыніць. І гэты оркі, яны ўсё, у іх няма нейкага кіравання, то бок яны насамрэч тупыя, то бок толькі пад кіраваннем архдэмана яны могуць там нейкую ваенную тактыку рабіць, нейк цэнтралізавана рухацца, і вось гэта вось усё. А без яго яны проста такія нявумныя, як жывёлы, то бок больш-менш. Неяк так. І без яго яны проста бягуць, могуць там трошкі паваяваць самі, но гэта проста як дзікая жывёла будзе ваяваць, а не як там нармальны, не ведаю, нармальныя войскі. Вось. Ладно, працягваем. Пасля таго, як мы вось выратавалі ярла, схадзілі там за урнай, цмоку забілі, не архдэмана, а звычайнага цмока, якое я харонівала, вылікавалі ярла. Усё, мы пайшлі далей да магаў. Вось, сюды плылі праз гэтае возера, да іх. Але там праблема, вось як тут нам распавялі. Галоўны гэтай магічнай вежы, Ундред, у яго демон пасяліўся, ну, як я і гаварыла, то бок яны могуць праз вось гэту фейт, праз гэтую занавесу да іх, як казаць, усяляцца ў іх. Не заўсёды, то бок першы тэст на мага гэта насамрэч супраціўленне гэтаму дэману.
Бок калі ты не зможаш сопротивляцца, то тебе адразу забіваюць, ты не становішся магам, вось. Ну, тампліеры забіваюць. Але калі мы прыплылі вось у гэтую вежу, мы пабачылі, што галоўнага мага тут захапіў дэман, і ўся гэты называецца кола магаў, гэта вежа, ну, не, увогуле не вежа, а супольнасць магаў тут называецца кола магаў, вось. І ўсё мясцовае гэта кола магаў захоплена дэманамі, вось. І там усё жудасна, толькі на першым паверхе там дзесьці тампліеры і пара магаў бегаюць, вось такі, намагаюцца выжыць. Усё тут дрэнна, карацей. Ну і таму, што яны ж на возеры, збегчы адсюль таксама цяжка. One of its mages, Uldred, had become possessed by a pride demon and was twisting other circle mages into abominations. The hero fought to the top of the tower and defeated Uldred, saving the remaining mages. Grateful for their lives, the mages joined the Warden's army. The allies gained at the circle were not the only soldiers to join the Warden's forces, however. Dalish elves don't usually make alliances, but even deep hatred can be set aside in the face of oblivion. An ancient curse. Карацей, пасля мы пайшлі да эльфаў. Эльфы тут такая ніжэйшая раса, яны раней былі вось гэтымі цудоўнымі эльфамі, там, як мы ведаем, пярсцёнкам, такімі супер-пупер мудрымі вось гэтымі ўсім. Але, на жаль, людзі іх заваявалі, вось, падчынілі, зрабілі з іх рабоў, сажылі ўсе іх веды, вось, і цяпер эльфы такія аўтэнтычныя застались трошачкі ў лесах, іх мала, яны племянамі жывуць, вось, і мігрыруюць вельмі часта. Вось, а таксама яшчэ трошкі засталось эльфаў у гарадах, але яны жывуць у трушчобах, такія як нізшая раса. Вось, расізм тут ёсць. Вельмі моцны супраць эльфаў. Вось. Але мы пайшлі да вось гэтых лясных эльфаў, але тут у іх былі праблемы з ваўкалакамі. Вось. Дэлійскія кланы. Так. Дэлійскія эльфы, гэта вось гэтыя арыгінальныя яшчэ эльфы. Яны відавочна страцілі свае веды і насамрэч страцілі сваю доўгажыццёвасць. Вось. То бок, калі прыйшлі людзі, іх захапілі, штосьці здарылась, і эльфы перасталі жыць так доўга, як вось яны жылі, напрыклад, як у там у пярсцёнках. То бок, неяк так. Destroying Ferelden's largest Dalish clans, turning the elves into werewolves. Zathrian, the clan's keeper, claimed that the cure required the heart of the great wolf, Witherfang. Years before, Zathrian himself had afflicted a group of humans with the curse that now ravaged his clan. As long as he lived, the curse endured. The hero freed the werewolves from the long-standing curse, and the Dalish joined the Warden's forces. Blights may happen hundreds of years apart, but the dwarves who live below the surface of Thedas fight Darkspawn every day. No one is better. Так, пробачте, наскільки... Шкода до галушику, так. Так, тут не распавядаюць, як я дакладна дапамагла ім. Ну так, я іх вызваліла з праклёнага ваўкалакаў. Вось, і мне падаецца, я ўстала на бок ваўкалакаў, ну, таму што там была вось мясцовая ведьма, і мне падаецца, я неяк... Ну, то бок там праблема ў тым, што там вось гэты кіпер дэлійскі, ну, то бок глава дэлійскага клана, гэта ён насамрэч сам гэты праклён на іх наклікаў, і там з ім штосьці... Мне падаецца, я з ім дамовілась, мне падаецца, я яго не забіла. Бок я... Карацей, я дакладна супраць вядзьмаркі не ваявала, я ваявала альбо супраць яго, або я дамовілась з ім. Але гэта было 3 гады таму. Я думала, мне тут зараз гэта пакажуць, але... Лагае. Прабачце. Я нічога тут не магу зрабіць, лагае з-за гэтага абсталявання. Ладно, я не буду нічога націскаць, таму што будзе яшчэ горш.
Але вось так. Магчыма, зараз будзе лепей. Паглядзім. Карацей, далей пасля эльфаў мы пайшлі да гномаў. Гномы тут жывуць пад зямлёю па ўсім канонам. І яны насамрэч зачыніліся ад іншых рас. І яны нямнога, мне падаецца, з імі таргуюць, але увогуле ў гномаў забаронена падарожнічаць наверх. І калі ты сыходзіш наверх, то бок з гэтых дворфаўскіх пячор выходзіш, то ты не можаш павярнуцца, цябе адрыкаецца грамада дворфская, гномія, вось, і ты становішся такім, як казаць, наземным, то бок і цябе назад не пусцяць, вось. Неяк так. Але ёсць гномы, якія спецыяльна сыходзяць наверх, таму што сама грамадзянства гномаў вельмі такое, як казаць, вельмі традыцыйнае, вельмі каставае. Тут вельмі цяжка, калі ты нарадзіўся ў сям'і, я не ведаю, майстра, каваля, напрыклад. Тут вельмі цяжка патрапіць у іншую касту, напрыклад, там эканамістаў або яшчэ кагосьці. Гэта ўвогуле амаль немагчыма. Тут таксама ёсць бескастныя, і гэта самая нішая, такая нішый слой. Вось мясцовага грамадзянства, і яны ніяк не могуць заваяваць сябе нейкі тытул, нейкую прафесію атрымаць. Вось. І у іх таксама ёсць трышобы, толькі з гэтымі кастлес, то бок з гномамі без каст, без іх супольнасці. Вось. Better schooled in battling Darkspawn than the warriors of Orzammar, except perhaps their allies of old, the Grey Wardens. Ну і яны больш за ўсіх таксама змагаюцца з оркамі, таму што яны таксама жывуць пад зямлёй. To find political factions fighting for control of the dwarven capital. Only the vote of a venerated paragon could break the deadlock to elect a ruler, and order the dwarves to honor their Grey Warden treaty and join the battle against the New Blight. The hero set off to find a paragon named Branka, who had disappeared into the Deep Roads in search of a legendary artifact. Так, зноў трэба патлумачыць. Карацей, у дворфаў, у гномаў там прям супер яшчэ-пупер была гульня прастолаў, усе гэтыя падкавёрныя гульні, там у караля дворфаў там, карацей, абіралі новага караля, бла-бла-бла. Вось. У гномаў ёсць яшчэ такая рэч, як парагон. Парагон — гэта нейкі выдаючыся гном, якой штосьці такое зрабіў і стаў такім а-ля героям, не ведаю, касманаўтам мясцовым або яшчэ кем-то. І яго ўсе паважалі, і парагонам мог стаць гном толькі з кастай, але гэта магла быць любая каста, то бок гэта мог бы быць парагон з касты, напрыклад, я не ведаю, тых жа кавалей, або ваяроў, або яшчэ кагосьці, так, Турук-Макто. І яго ўсе слухаюць, то бок парагон можа прыйсці да караля і патрабаваць штосьці, і ўсё, яго будуць слухаць, 100%. Вось. Што яшчэ тут тэрмін, якую я пабачыла, Deep Roads. Глыбокія дарогі — гэта падземныя тунэлі, якія раней, калі у гномаў былі велізарныя каралеўства, связывалі іх падземныя гарады. То бок гэта проста тунэлі пад зямлёй, вось, бясконцы, якія проста на тысячы кіламетраў разыходзяцца пад усім каралеўствам наземным. Вось. Але праблема ў том, што за сотні гадоў, і гэта, па-моему, ўжо 3-й або 4-й вось гэты мор, калі вось гэтыя оркі вылазяць, Darkspawn яны тут называюцца, то бок цёмныя атрудзі, тось такое.
калі яны выходзяць, яны відавочна спачатку яны пралазяць да гному, да вось гэтых каралеўстваў або да іх вось гэтых дарог глыбокіх, і там і гномы заўсёды першыя пачынаюць з імі змагацца, і насамрэч першыя паміраюць і больш за ўсяго паміраюць, таму што наземныя людзі такі: вы там гномы, вы зачыніліся ад нас, вы ад нас нічога не хочаце ведаць, мы тады ўсё, прападайце і вы. Вось. І гэта прывяло да таго, што большасць імперыі гномаў ужо знішчана, засталось там адзін велізарны горад і ўсё, і большасць з гэтых глыбокіх дарог яны ўжо поўнасцю пад кантролем оркаў заўсёды. Вось. І па ім вельмі небяспечна падарожнічаць. Вось. І гномы, нават калі няма гэтай вайны з гэтымі оркамі, то бок калі яны не лезуць, яны ўсё роўна з імі змагаюцца, таму што яны захапілі іх вось гэтай цёмнай дарогі, і іх старыя гарады таксама ўжо поўнасцю захоплены і гэтымі оркамі. Вось. Неяк так. Гномы, мне падаецца, там намагались прыходзіць пасля вось гэтых вось, калі архдемана перамагалі, намагались прыходзіць да людзей і эльфаў і іншых і гаварыць: эй, пашліце змагацца з гэтымі, таму што яны ўсё ж там па зямлёй сядзяць. І такі: та не, мы перамаглі, да пабачэння. Вось. Неяк так. І таму у гномаў нават цэлая такая рэч, што ты можаш, калі хочаш, пайсці ў гэтыя глыбокія дарогі, у тебе будзе атрад, і у іх такая, у гномаў ёсць невялікая мэта адваяваць сабе, калі не ўсё іх каралеўства, але хоць крышачку гэтых дарог і, мабыць, нейкі горад паблізу нейкі, іх падземны. Вось, каб неяк прыцягваць далей жыць, таму што іх зараз загналі, яны ў вельмі дрэнным стане. Вось. І неяк так. Вось. І там, насамрэч, пад зямлёй вельмі багата дрэннага адбываецца з магічнай яшчэ кропкай погляду, таму што там вось гэтая ўся чэрнь, там ёсць нейкія там камяні, якія там ад якіх вар'яцееш, карацей, там і не толькі там оркі жывуць, там яшчэ розныя там гіганцкія павукі дрэнныя. Карацей, там вельмі погані багата жыве, таму гномаў тут не пазавідуеш. Вось. І я разумею, чаму яны сталі такімі, якімі яны сталі, то бок такімі, ведаеце, атрашоннымі, стойкамі, можна так сказаць. І самі нават пасылаюць наземных там людзей, калі яны прыходзяць да іх там з патрабаваннямі нейкімі, таму што вы нас кінулі, ідзіць у дупу. Вось. Неяк так. Але вось мы да іх прыйшлі, ўсё ж такі чалавек. Вось. Дарэчы, тут вельмі цікава, тут можна было абраць гнома і пачаць гульню вось у гэтым горадзе, у Арзумаре падземным, і там і пачаць вось гэтай лініі вось гэтай гульні прыстолавых месных, то бок там палітычныя гульні, абіраецца новы кароль, там трэба хадзіць па кастам, вербаваць людзей, чуткі слухаць, там, я не ведаю, строіць вось гэтыя схемы супраць кагосьці. Карацей, тут вельмі цікава. І крута нават, калі ты вось павяртаешся сюда, як ужо страж, герой Ферэлдена, і шукаць дапамогі, каб дапамагчы зверху арміі. Яны такі: ты свой, і тут, мне падаецца, лягчэй гуляць. Але я ніколі не гуляла за гнома. Мабыць, калісьці трэба будзе. Вось. Першы Dragon Age Origins прыйсці. Мабыць, калі будзе рэмейк, я не ведаю, будзе ли ён, але праз гадоў 10 хацелася бы. Ладно, все, працягваем, прабачце. The Anvil of the Void, created by the renowned smith Caridin to forge mighty war golems. Ой. The hero helped Caridin. Карацей, прабачце, што так багата спыняюся, але трэба распавесці ўсё. І тут яшчэ была вось тема, што яны страцілі свой артефакт, вось гэтай накавальня магічная, і з яе дапамогай яны раней, калі вось яны былі на піке сваіх гномнай цывілізацыі, яны рабілі големаў, то бок такіх камянных ваяроў, якія як роботы проста ім падпарадкоўвались, і вось гэта была іх астралія.
оркі. Ну, дарогі гэта вельмі там дзесьці глыбако ў дрэўнім горадзе, якое яны даўно захапілі, яна была. І мы вось герой Ферэлдена пайшлі туды шукаць вось гэтую рэч, гэты артефакт, бла-бла-бла. Мы яшчэ і голема знайшлі, завербавалі яго да сябе. Вось. Дарэчы, так, тут калі што, вельмі багата сапарційцаў, як у РПГ гульнях. То бок тут у нас там і эльф быў разбойнік, і голем, і гном. Карацей, у нас тут багата, мы сяброў знайшлі на нашым шляху. Вось. Ладно. Ну і вось Anvil of the Void, накавальня Войду. Не темра, я не памятаю, што такое Void. Пустэча. Destroy the Anvil of the Void, along with the dark secrets that could trap a living soul inside a Але мы mechanical знішчылі, таму construct. што яна была, мне The падаецца, hero emerged from the deep roads with там штосьці дрэннае з ёй было, і там была нейкая цемра ў ёй, і яе трэба было знішчыць. Мы вырашылі яе лучше, каб мы яе знішчылі, і вось Master forged crown Окей, to ну, есть bestow the ничего. Paragon's favor upon whichever rival candidate would be crowned king. Balin followed his father to the throne. He leads with a ruthless but progressive hand, seeking to re-establish ties to the surface kingdoms. With Dwarden's strength now bolstering the war. Карацей, і мы там, калі мы выйшлі вось з гэтых дарог, мы там ўсё ж такі ўзялі штосьці з сабой, і мы там, карацей, там дапамаглі ім, і дапамаглі абраць новага караля. Я абрала Бейлана, ён быў маладзейшы, але ён быў такі больш, як казаць, больш быдла, карацей. Але ён лепшыя рэформы хацеў зрабіць, на мой погляд. Але ён быў такі, як казаць, вельмі рэзкі, можна так сказаць. Але там можна было абраць яшчэ не яго, а іншага, там нашатка дрэўняга клану, ён такі пастаршы, ён такі больш дыпламатычны, але ён суперкансерватыўны, ён такой, не, мы гномы, мы будзем сядзець тут, і ён бы не дапамог мне бы з вайскамі. Ось, а гэты малады, ён такой, мы будзем пачынаць кантакты з іншымі расамі, з людзьмі, з верхам, можна так сказаць. І вось ён, я таму яго і абрала. Мы тут накавальню знішчылі, жах. Так, жах. Але гэта не, я проста ведала, што я яго аберу, але калі яму яшчэ і накавальню даць, ну, камон, гэта... Ён бы зусім быў бы без тармазоў. Ну, ён там супер такі рэзкі. Ладно. Вось, і са всем гэтым моцу мы пайшлі да вось гэтага, да сталіцы, да Лагейна. Вось, каб таксама яго штосьці з ім зрабіць, або проста дамовіцца з ім, каб ён свае сілы, якія ён адцягнуў каралеўскія, ён таксама нам даў. Ну і зараз будзем глядзець, што там адбылося. І яшчэ такім, як казаць, лініі таго, што так, мы тады сышлі, але мы запомнілі, хто забіў нашу сям'ю. Вось. І гэтага чалавека мы сустрэнем зараз у сталіцы з Лагейном. Вось. The hero had to deal with Loghain, so Ferelden could stand unified against the Darkspawn before the Blight swallowed the world. The kingdom of Ferelden stood divided. While some nobles supported Loghain's regency, others condemned his inaction against the Darkspawn. Civil war brewed, and Arl Eamon called a landsmeet in hopes of curtailing the conflict and removing Loghain from the throne. Вось, і калі мы прыйшлі, мы пабачылі высновы таго прадательства, то бок там не так усё хутка было, што вось ён прыйшоў і все ему падкіравались. Не, то бок там шляхта падняла бунт, гражданская вайна там, ну не то, што пачалася, але вось ужо назравала. І вось гэты Ярл Эйман, якога мы выратавалі, ён сазваў лэндзміт, гэта такой а-ля савет усіх вялікіх шляхціцоў, вось.
каб вось гэта ўсё вырашыць і парашаць з Лайгейнам усе справы. Вось. І там таксама гульня престолаў была у нейкім сэнсе. Alistair ended Loghain's life in the name of justice for the wardens who died at Ostagar. Вось. Але наш сябар-сапарціец Алістер, ён... Там было багата падзей, але напрыканцы ўсяго, так як ён высветліла, што гэты Алістер, ён бастард караля, і то бок брат... Кароль ужо памёр даўно, але той кароль быў... Кароль, якой загінуў у бойкі з оркамі на пачатку гульні, гэта быў яго насамрэч брат, напалову брат Алістера нашага, вось. І таму я яго прапушыла на трон, вось, каб ён, вось, знішчыў Лайгейна і сам забраў, ну, то бок, я зрабіла свайго дружбана, насамрэч не толькі дружбана, карлём, вось. Можна было зрабіць не толькі яго, можна было бы зрабіць дачку Лайгейна, мне падаецца. Вось. І Лайгейна таксама можна было не забіваць, а накіраваць яго, вось як у престолах, у начную стражу там з гэтым. Таму што тут, калі цябе накіроўваюць у шэрыя стражы, ты таксама адракаешся ўсіх сваіх тытулаў, і вось гэта вось усё тут таксама. Вось так вось. Але я гэта не абрала. As the Warden's united army massed in Redcliffe, the Darkspawn overran Denerim, laying siege to Ferelden's capital city. The hero's army fought valiantly through Denerim and broke the Darkspawn siege. On Fort Dracon's highest tower, the hero's strongest allies fought alongside the Warden in a final heroic battle against the massive Archdemon. Вось гэты Архдемон. The Archdemon was killed without the sacrifice of a Grey Warden's life. With no Archdemon to lead them, the... Карацей, я хуценька зараз распавяду, як так здарылася, як мы яго забілі без таго, што мы ахвяравалі сваім жыццём, таму што тут, калі ты забіваеш Архдемона, ты паміраеш. Вось, і толькі шэры страж можа забіць Архдемона, і той шэры страж, якой яго забівае, ён таксама памірае з ім. Гэта магія, гэта ўсё тут. Вось. Але у нас з намі была ведьма Морган. Вось, і мы, як казаць, так як я дзяўчына, я не магла нічога... Карацей, ёсць рытуал, дзеля якога мы можам выжыць. Трэба было зачаць ребёнка. І так як я жанчына, я не магла гэтага зрабіць. Я паклікала Алістер. І так, ну, гэта было не вельмі добра, але ён пераспаў з Морган, а гэта было яшчэ весялей, таму што я насамрэч зарамансіла Алістера. Вось. І я стала каралевай. І... Але я сама яму сказала ісці спаць з ведьмай, вось, каб гэты рытуал ажыццявіўся, каб я выжыла у бойкі з Архдемонам. Ну і ўсё, атрымалася, і вось гэтыя оркі пайшлі назад у пячоры. Вось. Але не ўсе. І, дарэчы, вось яны... Забыла сказаць, што яны не проста ад смог з'яўляецца нейкі, а гэтыя оркі, яны пад зямлёй шукаюць вось гэтага Архдемона, іх там 9 усяго, мне падаецца. І калі яны знаходзяць аднаго, яны яго абучаюць, і тады пачынаецца вось гэты катаклізм, мор, вось гэта ўсё. То бок гэтага знішчылі, яны назад у падземлю і шукаюць новага цмока, якога можна абудзіць, і вось гэта ўсё. Вось, то бок яны ўсё яшчэ ёсць, яны проста пад зямлёй, або іх можна сустрэць над зямлёй у нейкіх выпадках, аб якіх мы зараз даведаемся. In the Blight's aftermath, strong leadership was crucial. Alistair, King Kaelin's half-brother, became Ferelden's new king. Joined in rule by the hero,
daughter of one of the nation's most powerful leaders. Угу. Ну, ось, як ви бачите, я стала королевой. Ну, не я, а вось моя гераіня. Вось, і гэта было яшчэ магчыма толькі таму, што мы яшчэ з шляхетнай сям'і, і нас прынялі. Вось, то бок, калі б мы былі эльфам або гномам, нас бы не прынялі як каралеву людзей. Вось. Але ўсё атрымалось, і вось мы з Алістарам пачалі кіраваць краінай. Ferelden still stands, as obstinate and resolute as the Dog Lords ever are, but the events of the Fifth Blight loom over it as the nation rebuilds. For people across Thedas, legends of the hero of Ferelden remain the nation's brightest beacons of hope during its darkest times. It all began in Kirkwall, the fall of Knight Commander Meredith, the Kunari Uprising. Так, гэта Кірквол, гэта ўжо мы пачынаем другую частку Dragon Age 2. Вось. Калі што, паміж Dragon Age Origins і Dragon Age 2 выйшла две кнігі. Dragon Age Stolen Throne, скрадзены трон, і Dragon Age Calling, Lich. Вось. Яны, насамрэч, прыквелы да Dragon Age Origins, але то бок яны распавядаюць пра караля, якога ўжо няма на пачатку Dragon Age Origins, але вось пра караля бацьку Алістера. Вось, і пра яго падарожжы, пра тыя, што там адбывалось, як ён стаў каралём, і вось гэта ўсё. Мне было вельмі цікава іх чытаць, я раю таксама, і калі мы будзем у інквізіцыі, магчыма, зараз чытаць пра падзеі, або там будуць згадваць падзеі кніг, я таксама буду пра гэта гаварыць. Вось, ладно. У нас тут зараз Dragon Age 2, Кірквол. Яна пачынаецца гульня насамрэч падчас Dragon Age Origins, то бок падчас гэтага катаклізму мору, калі оркі яшчэ лезуць. Ладно, працягваю. Калі што, Кірквол гэты горад паўночны, Найт Камандер Мередит, камандзірка рыцара Мередит, Кунарі Апрайзен, паўстанне Кунары. Кунары гэта тут яшчэ адна раса, якой насамрэч няма у пярсцёнках, у прыстолах, яшчэ каких-то, і гэта такія велізарныя веліканы, ну, не супер яны велізарныя, але, ну, то бок, яны мінімум 2 метры, вось самыя нізкія кунары гэта мінімум 2 метры, вось, і ў іх такія вялікія рогі з галавы растуць, вось. Яны такія паўночныя ваяры, вось. І тут з імі ў другой часткі вельмі многа падзей адбываецца. Ладно, глядзім. And of course, the Chantry's destruction and the onset of Mage Rebellion. Ой, дарэчы, Чантрі. Зусім забыла распавесці, што акрамя магаў тут ёсць яшчэ вера Чантры, царква. Вось. І царква з магамі ваюе вельмі моцна. І насамрэч тампліеры, яны як падпарадкоўваюцца царкве, то бок яны такі сілавы блок царквы. Вось. І царква насамрэч угнетае магаў, а не тампліеры. Карацей, царква забыла зусім, што гэта тут вельмі моцная таксама, як казаць, вельмі моцная сіла. Вось. One person always stood amidst the swirling chaos. Hawk, the champion of Kirkwall. The Hawk family fled Lothering, refugees from the Blight. Leandra, mother of the champion, and siblings Bethany and Carver, hoped to find refuge at her family's estate in Kirkwall, far to the north. While Hawk had no magical abilities, the champion was at the heart of events that ultimately led to the Mage Rebellion. Карацей, галоўная гераіня, яе прозвішча Хоук. Я не ведаю, сокол, але орол. Ладно, не буду перекладаць, таму што Хоук прозвішча. Вось, і яе яшчэ клічуць Champion of Kirkwall, чэмпіёнка Кірквала. Вось. Гэта можа быць толькі чалавек, на жаль. Лірыкі. Так, стейблкаутик лірыкі. Вось.
яна можа быць толькі чалавекам, і як нам толькі што патлумачылі, яны збеглі з матырыка, з горада Лозеринг, вось падчас таго, калі вось гэтая вайна адбывалась, там оркі яго захапілі, вось гэта ўсё. Яна з братом, сястрой і маці збеглі, але, на жаль, наш брат памер. Вось у гэтым пабеге. Я не ведаю, просто па-мойму пра яго нічога зараз і не распавядуць, таму што ўжо гэта было. Вось. І насамрэч прыкол Dragon Age 2, таму што у тым, што там гісторыя падаецца, як быццам ёй распавядаюць, і тебе таксама ўжо распамінаюць на пачатку, што вось твой чэмпіён быў у сэрцы ўсіх падзей, якія прывялі да паўстання магаў. Вось таксама што? Вось, і то бок, аля гісторыя ўжо напісана, але не, таксама твои выбары ўплываюць. Вось, але тое, што напрыканцы вось тут паказваюць паўстанне магаў, яно адбудзецца плюс-мінус заўсёды, але што з гэтым будзе, якая фракцыя будзе мацней пры гэтым, гэта ўжо мы будзем вырашаць. Але насамрэч яшчэ ў чым прыкол Dragon Age 2 у тым, што тут ты лезеш знізоў, то бок ты не шляхетны персанаж, ты наадварот, ты бежанец, у цябе вось забілі брата, ты адна з маццю, з сястрой, сястра яшчэ там паказвае, не паказвае, а хавае тое, што яна маг, а забаронена быць магам па-за колам магаў, таму што, як я гаварыла, могуць у цябе дэманы ўселіцца, і ўсё дрэнна будзе. Вось і палезуць дэманы атаўсюль побач з гэтым магам. Таму ты такой, ведаеш, круцішся, верцішся у гэтых, у трушобах жывёш, вось гэта вось усё. І яна такая больш караценькая за першую гульню. Тут менш маштаб, то бок тут толькі адзін горад, тут ты не падарожнічаеш па ўсяму кантыненту, не збіраеш там сілы, але яна такая больш персонажа накіраваная, можна так сказаць. Ладно, працягнем. The Hawks escaped the Blight with the help of Aveline Valen, a warrior and family friend. It's said that the family was also aided by Flemeth, the notorious witch of the wilds. Hawk's brother, Carver, never reached the free marches. He was killed by Darkspawn while protecting his family. The family's first years in Kirkwall were difficult. Leandra's brother Gamlin had lost the family fortune. The Hawks lived in poverty, forced to вось чаму мы ўвогуле сюда прыйшлі, таму што брат нашай маці, наш дзядзька тут жыве, і тут у яго была нейкая сямейная маёмасць, вось, але ён яе пропіў, калі мы прыйшлі, і вось як тут нам распавядаюць, тут усё дрэнна. Яшчэ пра што я вельмі забыла распавесці. У першым Dragon Age вось гэта две ведьмаркі, Моріган і Флемет. Моріган, калі яна нас выратавала на пачатку гульні, яна пайшла далей з намі, а Флемет гэта аля яе маці, але насамрэч не. І Флемет, вот мы тут яе таксама бачылі толькі што, яна такая старая вядзьмарка, вельмі дасведчаная, і мне падаецца, у Origins мы даведалі, што яна жыве вечна, такім чынам, што яна сябе пераносіць у цела сваей падапечнай малалодзенькай вядзьмаркі, што вось яна хацела ў Моріган пераскочыць. Вось, але мне падаецца, мы Моріган выратавалі або штось такое ад гэтага, і мы ў першай часткі я забіла Флемет, але яна нейкім чынам выжыла, і яна можа ператварацца ў цмока. Вось. Вось так вось. І яна нам дапамагла, вось Хоўку ўжо, у другой часткі дапамагла збегчы. Вось, з кантыненту, і такім чынам мы патрапілі ў Кірквол. Кірквол — это насамрэч такі горад у пабярэжжы, якой высечаны ў скале. Ён весь каменны, і ён такой
арабскія галеры, я яго клічу, таму што там вось вельмі моцная арабская гісторыя была, там рабы яго высекалі, і там, карацей, вельмі такой ён, як казаць, брутальны горад, то бок такі каменны, роўныя лініі ўсе, ён прям давіць на цябе, вось, і, ну, бачна, што, як казаць, цывілізацыя, якая яго пабудавала, і, ну, каб пад сябе паціснуць усё і рабоў паціснуць, вось. Бок ён такі вельмі моцна выглядае. Indenture themselves in return for entrance to the city. To pay off the debt, Hawk was forced to work for a gang of smugglers. All the while, Hawk and Bethany did their best to hide Bethany's magic from the Templars. Вось, і ми хавалі сястру ад Opportunity тамплієраў. eventually struck in the form of a dwarf named Bartrand Tethras, who was planning an expedition to the Deep Roads. It was a long shot, but with gold gained from the expedition, Hawk could free the family from its criminal creditors and further Templar scrutiny. Ну, вось нейкія гномы, якія наземныя, то бок ад якіх там атракліся, вось рабілі экспедыцыю ў вось гэтай цёмныя туннелі, цёмныя дарогі, каб знайсці золата, таму што там насамрэч багата гномняга золата яшчэ страчана было, але гэта вельмі небяспечна, там гэтыя оркі жывуць, вось, але выбараў у нас не было, мы там всем былі даўжны, нам яшчэ сям'ю карміць трэба было, і таму мы такі, ладно. Hawk met a rogue Grey Warden named Anders, who possessed detailed maps of the Deep Roads. These maps were crucial to the expedition's success. Once Hawk obtained them, everything else fell quickly into place. Bethany joined Hawk on the expedition. The siblings found ancient dwarven treasure and a statuette formed from a strange red lyrium. Bethany fell victim to the blight that suffuses the Deep Roads, but Anders led her to a group of Grey Wardens who were able to save her life. The gold Hawk recovered from the Deep Roads brought back Leandra's stately childhood home in Hightown. The Hawks had barely settled into their new home when Leandra was murdered, a deeply sinister and twisted killing. Hawk hunted down Quentin, the blood mage responsible, but could not prevent Leandra's death. Короче, так, тут насамрэч гэта вельмі дэпрэсіўная гульня, таму што тут все паміраюць, брат памёр, вось маці наша таксама памерла. Ну, мы хоць павярнулі маёмасць нашай маці, роду нашай маці, і там уже з ёй жылі, але вось, на жаль, там быў крававы маг. Крававы маг — гэта магі, якія, як казаць, адвярнуліся, ну, не адвярнуліся, у таемную, карыстуюцца вось гэтай дэманічнай крававай магіяй, яны забаронены, і крывавы маг павінен быць знішчаны адразу. Вось. Так, і тут, ну, конечно, там такая ситуація, вайна там адбываецца, тут усе бежанцы ў гэтым горадзе, усё дрэнна, і відавочныя крававыя магі тут папаўставалі. Вось. Звычайны маг таксама можа абернуцца даже не абернуцца, а пачаць выкарыстоўваць крывавую магію, калі яго у кут загоніш, то бок ён як апошні проста свой сродак, якой ён можа выкарыстаць супраць там ворагаў, ён можа да гэтай магіі звярнуцца, але так, ёсць рызыка, што яго захопіць дэман, але ёсць магія, якія гэта выкарыстоўвалі як такой метад самазнішчэння, то бок усё, мяне больш не, ну, я ў куце, мяне так не выжыць, усё, я вось даю сябе дэману, і гэты дэман зато вось маіх ворагаў зараз знішчыць змест мяне. То бок такая брудная бомба. Вось. Неяк так. Ну і яшчэ. Я забыла распавесці пра лірыум. Гэта вось было пару хвілін назад, вось гэта там чырвоная статуэтка была. Вось, лірыум выкарыстоўваюць тампліеры, каб насамрэч неяк па здольнасцям супраціўляцца магам. Вось. То бок так, звычайна магі, відавочна у іх ёсць магія, як тампліеры звычайныя, ваяры могуць з імі неяк змагацца, калі вось магі захацяць, яны могуць стаць збегчы, ніхто ім не
не перашкодзе гэта зрабіць, вось. Але з дапамогай вось гэтага чырвоных крышталаў, чырвонага лірыума, якой яны ўжываюць, вось, тампліеры могуць супраціўляцца магіі, вось, і перамагаць над магамі. Вось, але праблема адна ў тым, што гэты чырвоны лірыум і гэта наркотык. Вось. Маленечкая такая праблема. А яшчэ ён, калі яго перастаць спажываць, ён усё, ты паміраеш. Вось. Leandra's tragic death was part of a critical problem facing Kirkwall. Rising tension between the city's mages, who felt increasingly oppressed, and Templars, who grew increasingly suspicious of their activities. Adding to the strain, a large contingent of Qunari had also established themselves in Kirkwall. І яшчэ ў гэты цудоўны горад прыйшла племя Кунары. І гэта ўвогуле цудоўна было, таму што гэта ўжо на мяжы, гэта поўнач, на мяжы з тэрыторыямі Кунары, і яны такія, а гэта наш горад. То бок яны не ваяваць адразу прыйшлі, вітаю, Севіч, але яны проста прыйшлі такія, вы ведаеце, што гэта гістарычна наш горад. Вось, і тут багата, карацей, гісторыя. І яны там таксама сидэлі. То бок гэта сапраўды 3 раёна, адзін у тампліераў горада, другі у Кунары, трэці там у магаў, і рабі, што хочаш. After their dreadnought was shipwrecked many years before, a group of stranded Qunari were allowed to remain in a cordoned-off area in Lowtown. Не. Карацей, яны тут яшчэ застались, потому што так, і гэта ж горад у пабярэжжа, і так, іх карабель разбіўся, і ім дазволілі астацца, але мне падаецца, яны там нейкія прэтэнзіі на гэты горад таксама гаварылі. Мабыць, я памыляюся даволі. Вось вы бачыце, то бок яны насамрэч іх там заставілі, таму што такі, ладно, все, вы у вашага карабля не будуць новы карабль павяртайся дадому, а яны такі, а мы не хацім будаваць новы карабль. Вось. І яны застались. The Qunari made no effort to return home and offered no explanation about why they remained. Tensions rose to a breaking point. Revered Mother Patrice, convinced the Qunari were a threat to the Chantry's faith, incited violence between the Qunari and the Kirkwall populace. Во імя Боженьки пайшлі ваяваць з Кунары. Patrice would bring about unnecessary conflict. Though the champion tried to stop her, Patrice orchestrated the murder of Seamus Dumar, a Viscount's son and a recent convert to the Qun. When her crime was discovered, a Qunari assassin killed her. Ой, карацей, так, там драма была у тым, што глава мэра горада, яго Вікант тут завуць, яго титул Вайкант, там Вікант. Вось, але гэта як мэр горада, вось, яго сын прыяднаўся да Кунары, такое ўсё, я прыму Кун, а Кун гэта проста іх догма. То бок, насамрэч, любая раса можа стаць Кунары, вось. І яго сын пайшоў да Кунары, але царкве вось гэта зноў не спадабалась, яны забілі сына. Вось, і калі Кунары даведаліся аб гэтым, яны адпомсцілі, таму што сын прыняў ужо вось гэтую догму Кунары, і ён лічыўся як грамадзянінам Кунары, і, яны яго сваім лічылі. Альцевіш, я тут ужо гадзіну распавядаю за лор Драган-Эйджа. Вось, раю, калі што, запіс на Ютубе будзе. І тут на Твічы 2 тыдні таксама ён будзе. Просто спачатку я ўсё распавядаю просто. Тут не толькі пра гэта. Гэта мы на другой часткі зараз. Там уся першая частка яшчэ была. Ладно. Працягваем. І вось гэтую царкоўную... Гэта была не глава цэрквы, дарэчы, хто гэта рабіла. Гэта была яе, як казаць, правая рука. Вось. І яе Кунары забілі. After Seamus was murdered, the Arishok of the Qunari group lost patience with the humans of Kirkwall. They would now submit to the Qun or die. The Qunari struck hard and fast. They took the palace in Hightown and beheaded the Viscount to immediately quash any resistance. Aided by Knight Commander Meredith and First Enchanter Orsino, Hawk reached the palace. Вось, і, як бачыце, Кунары пасля гэтага хутка захапілі ўладу,
Але вось у нас ёсць магію тампліеры, і мы іх плюс-мінус аб'ядналі супраць Кунары, і такі пайшліце горад адваёўваць, вы што. Вось, ну, лицар-камандыр Мередит і вось першы маг Арсіна. Вось. Мы плюс-мінус з іх дапамогай пайшлі і разабраліся з Кунары. Alice, and stood toe-to-toe with the fearsome Kunari leader. Hawk's ally, Isabella, was a notorious raider and ultimately responsible І for the насамрэч crisis. гэта непапулярны She выбар, had stolen the tome of Koslan from the Kunari, who remained. але прабачце. Карацей, усё гэта насамрэч пачалось яшчэ з таго, што наша сапарційка, разбойніца Ізабелла, піратка, яна скрала яшчэ тады, калі яны плылі Кунары, іх томік, іх Кослун, гэта іх а-ля Біблія дрэўнія. Вось. І яны насамрэч засталіся ў Крыколе, каб і шукаць вось гэты томік. Яны ведалі, што ён дзесь тут. Вось. І у меня была праблема, я не магла перамагчы іх лідара, то бок ён мяне забіваў заўсёды. Я і так і сяк, таму што я яшчэ на PS3 праходзіла на кансолі. Там гэта баганутая версія, і я нішто не магла з ім зрабіць, і таму прабачце за мае выбары. Aimed in Kirkwall to search for it. Isabella returned the book, and Hawk let the Kunari take her prisoner as penance. Я яе здала ім, каб з ім не змагацца. Finally appeased, the Kunari returned home peacefully. Hawk saved Kirkwall and earned the grudging respect of the city's Templars, mages, and nobility, along with the title that history remembers, the Champion of Kirkwall. Kirkwall's problems were still not over, however. After Viscount Dumar's death, Knight Commander Meredith took power and blocked all attempts to appoint a new Viscount. Under Meredith's command, the Templars tightened their grip on the mages, planning to suppress what Meredith saw as a growing rebellion. Anders, who spent years fighting for justice and freedom for his fellow mages, saw that the time for negotiation was. І карацей, відавочна тампліеры ліцары захапілі пасля гэтага ўладу, пасля вакууму, якой Кунары залішылі. Вось. І пачалі прыцісняць магаў, але наш маг, якой быў у нас у паці Андерс, якой, памятаеце, нам з мапай дапамог на пачатку другой часткі. Вось, і ён насамрэч яшчэ быў у DLC да першага Dragon Age Origins, тут пра DLC нічога не гаварылі, але DLC прышпільная, і я там горад выратавала. Вось. Або не выратавала. Ну, карацей, там, мне падаецца, да горада павяртаюцца людзі напрыканцы. Быў DLC да першага Dragon Age Origins, я забыла, як ён называецца, і там быў горад, якой трэба было выратаваць. Потому что там усё яшчэ былі нейкія сілы оркаў, якія застались. Вось, і там былі велізарныя праблемы. Ладно, карацей, а вось тут вось наш вось гэты маг, нашай паці Андерс, вырашыў, што хопіць перамоў. Вось, магаў зноў прыцісняюць, таму трэба штосьці рабіць. Ну, ён гады змагаўся за справядлівасць, за магаў, бла-бла-бла. Past. He destroyed Kirkwall's chantry, killing hundreds, including Grand Cleric Elthina. This single act began a rebellion that spread from circle to circle, until all circles of Magi had risen up in defiance against chantry rule. There was no forgiveness for what Anders had done, and he asked for death at Hawk's hands. Hawk fulfilled the troubled mage's final request, and many others died along with Anders that day. Ну так, мы Андерса не прабачылі за то, што ён там разбамбіў паўгораду, рацей, тэрарызм, вось, яго, таму што не толькі царква пакутавала, але ўвесь горад, то бок там паўгарады знесло, вось, неяк так.
Ну і бойка пачалась велізарная. Вось, і нейкія магі яны ў адкрытую пачалі змагацца і ператварылі сябе ў дэманаў. Ну, таму што іх там ужо забівалі, яны такія, як апошні, усё роўна ва мне ўжо меч. Яны могуць вось так здацца дэманам і ператварыцца ў іх велізарных пачвар. Fighting spread swiftly through the city. Some mages rebelled openly, many of them succumbing to possession. Templars turned their swords on mages who rebelled and on those who did not. As first Enchanter Orsino refused to bend to the Templars, Knight Commander Meredith demanded that every mage in Kirkwall be put to the sword. Hawk saved many mages from Templar blades, keeping them from succumbing to possession or the temptations of blood magic. In the end, however, Hawk was forced to strike down Orsino, who had betrayed his own values by resorting to blood magic himself. The battle proved one thing. Knight Commander Meredith had gone mad. Вось, ну і карацей, гавру, сумная гульня, тут все амаль паміраюць, вось, Орсла таксама трэба было забіць, вось, гавру, мы свайго сапарціца забілі за такое. Вось, і гэта лісар камандэр Мередит, яна, то бок, галоўны маг Орсы сам ператварыўся ў дэмана, ну і крывавую магію пачаў выкарыстоўваць і ператварыўся ў дэмана пасля. І гэтая галоўная тампліерка Мередит, яна таксама у лірумнага монстра нейкага ператварылась, каб гэтым змагацца. Вось, але яна сабе не кантралявала, карацей, яе мы таксама забілі. Hawk saw the truth of it when Meredith unsheathed her sword, and the red lyrium idol from the deep roads was embedded within it. The blade fueled her hatred and paranoia, as it had for months. Так, і мы пабачылі, што ў ёй была вось гэтая статуэтка чырвоная лірумная, якую мы тады знайшлі на дарогах. І яна насамрэч ад гэтай статуэткі ты яшчэ і вар'яцееш, што бок яна яшчэ там шэпча нейкія дрэнныя рэчы, вось, у цябе, ну, такое сабе. І гэта статуэтка вось яе ператварыла ў гэтым. After a horrific battle, the red lyrium of the Knight Commander's sword consumed her as she died. Meredith became a statue, her face a frozen mask of horror. Little is known of the champion since that final battle. However, Hawk's story lives on in legend and song. Memories of the indelible changes the champion of Kirkwall brought to the face of Thedas. The Mage Rebellion in Kirkwall was felt throughout Thedas, the news spreading like wildfire. The Templars clamped down in response, but each new restriction only made things worse. Led by Grand Enchanter Fiona, the mages voted for independence. The Circle of Magi would govern itself, without the Chantry and especially without the Templars. The result was cataclysmic. 2 circles were destroyed. Those within killed to the last mage, before the rest fled into the wilderness. Карацей, і тут зараз ужо насамрэч пашлі падзеі пасля Dragon Age 2 і падзеі з кніг Dragon Age Asunder і Masked Empire, Імперія замаскіравана. Яшчэ трошачкі пра гэта ёсць у апошняй кнігі Last Flight, апошні палёт, але там вельмі немнога пра гэта ёсць. Вось. Так, магі, кола магаў абвясціла сваю незалежнасць ад царквы і ад тампліераў. Вось, ну і гэта па поўнай пачало гэтую вайну, ну насамрэч а-ля Кірквол, усе гэтыя падзеі ў Кіркволе гэта пачалі, таму што непрапарцыянальны агрэсіўны адказ тампліераў, той, што яны забівалі ўсіх магаў, нават тых магаў, якія ім здаваліся. Вось, і ну, гэта пачало такую грамадзянскую вайну унутры каралеўства, вось, паміж магамі і царкоўнікамі, клерыкамі. Вось так вось. Што я хацела яшчэ раз павесці? Ладно. Ну, мы ўжо блізка да канца гэтай гісторыі. Вось.
Хацела яшчэ распавесці, што там у Dragon Age 2 былі яшчэ гісторыі з эльфамі, там ёсць невялікая супольнасць эльфаў, вось, і гарадскіх, і за мяжамі гораду там такі дельфійскі адзін клан стаяў, вось, і там была такая тэма з Элювенам, вось, наша сапраційка эльфійка, якую мы там знайшлі ў лесе, яна хацела абудзіць нейкі дрэўні артэфакт эльфійскі, Элювен. Вось, ён выглядаў як люстэрка такое вялікае, але яно было камянное, але па паданням яно вось было як люстэрка, а яшчэ і праз якое можна было, мне падаецца, праходзіць кудысьці. Вось, бок такі партал нейкуды. Але там нічога не атрымалася, мне падаецца, або я ей залішила яго і сказала эксперыментуй. Я не памятаю, што там адбывалася. Вось. Але я яе, мне падаецца, падтрымала сваю супарційку. Эльфійку. Неяк так, ладно, усё, у нас тут грамадзянская вайна. Perhaps the mighty empire of Orlais could have intervened in the war before it began, but that was not to be. Grand Duke Gaspard began a deadly civil war against Empress Celine, vying for the Orlesian throne. The mages were offered safe haven in neighborhood. Так, Орлей — гэта насамрэч суседняе каралеўства. І не ведаю, калі зноў параўноўваць з прэстоламі, гульнёй прэстолаў, гэта штосьці як той бераг, всякие міріны там, бравосі, вось гэтае вось усё, то бок ім трошачкі пофіг на вось гэты вялікі кантынент, таму што мы збоку, да нас наўрад ці дойдзе, а калі дойдзе, тады гэта будзе нашай праблемай, а так нам пофіг. Вось, і тут у нас яшчэ у сусвеце Dragon Age, толькі ён у нас не на усходзе, а на захадзе наадварот, і тут яшчэ у нас сядзяць галоўная царква карацей, у нас тут сядзіць. То бок сталіца царкоўная, вось гэта ўсё. Вось. Галоўны клерык тут сидіць. Вось. Ну і імператрыца тут была, вось гэтая вось злева, Селіна. І гэта зараз падзеі кнігі. Masked Empire, замаскраваная імперыя. Нам зараз распавядаюць, то бок яна тут сядзела, і вось у яе быў яе райвал, то бок шляхціц, якому яна не падабалася як кіраўніца, і вось ён яе там падсядзеў, прадаў. Прадательство. Я забыла, як па-беларуску. Здрадзіў ёй. Вось. Здрада. And so their battle spread across all of Thedas. As head of the Chantry, Divine Justinia ordered the Templars to stand down. They refused, declaring their... Вось, і насамрэч галоўны крэлік, то бок глава царквы, Джастінія, яна насамрэч была за мір, і яна свайму сілавому блоку, то бок тампліерам наказала скласці зброю, то бок не атакаваць магу пасля Кверквола. Але магі тады ўжо абвясцілі сваю незалежнасць, і тампліеры, як сапраўдныя сілавікі, таксама абвясцілі аб сваёй незалежнасці, таму што мы будзем помсціць за сваіх камрадаў. Мы не дазволім вам царкве вашай вось гэтай веры, вашаму міралюбству. Ніякага міралюбства, все, магу трэба ўсіх забіць. Вот, а то демоны будуць намі кіраваць. Ну, гэта іх пазіцыя. Так што яны самі аб незалежнасці таксама абвясцілі ад царквы, і царква такая сидіць. Ну, у дупе. Thus the war began in earnest. Templars hunting mages, mages fighting Templars. Their clashes wreaked untold destruction, and all sense of order was falling to pieces. Divine Justinia made one final desperate bid to end the war. She approached the leaders of both sides and convinced them to come to a conclave held on neutral ground. With the Chantry to mediate, mages and Templars will talk for the first time since this all began. Карацей, і вось царква сазвала апошні сход, як
апошнюю спробу на мірныя перамовы паміж магамі і тампліерамі. Канклаў яна гэта назвала. Вось у гэтай нейтральнай тэрыторыі, у гэтым замку, вось паміж. І вось войска тампліераў, войска магаў прыйшлі, каб вось дамовіцца. Неяк так. І неяк паспрабаваць усё мірам вырашыць. It is our last and perhaps our only chance for peace. Всё, гэта наш апошні шанец на мір. Неяк так. Дарэчы, што яшчэ бы хацела паказаць? Гэта мапа. Мапа, калі ласка, загрузіся. Карацей, вось гэта Ферэлдэн. Ой-ой-ой. Ой, тут велізарная мапа. Карацей, першая гульня, яна вось тут вось адбываецца ў Ферэлдэне. Вось у гэтым каралеўстве. Галоўная гераіня, дзе яна? Вот дзесьці вось тут вось, мне падаецца, Рэдкліф. Не Рэдкліф. Лоthering. Мне падаецца, вось тут галоўная гераіня першай часткі жыла. Ну, і вось тут вось адбываўся Dragon Age Origins. Бок мы вось адсюль патрапілі кудысьці сюды ўніз. Вось тут вось была вялікая бойка. Вось гэты Остагар, куды мы збегалі, калі ўсе перамоглі. Ну, нас там выратавалі ведзьмы. Мы збегалі сюды. І адсюль дакладна і гераіня другой часткі. Бок яна тут жыла. Ок. Але вось сюды, пасля войска вось оркаў пайшло сюды, яно тут захапіла, і мы адсюль збегалі, і гераіня першай часткі адсюль збегла, і гераіня другой часткі адсюль збегла. Вось, і гераіня Хоук другой часткі вот сюда вот так пабегла сюды, пераплавілася вот тут праз праліў да Кірквола. Кірквол вот тут вось на берагах вось гэтых. Неяк так. І таму гэта як быццам усе сюды лезлі, таму што тут оркам цяжка будзе перайсці вось гэтае мора невялікае, якое паміж гэтымі кантынентамі. Таму вось так вось. Вось тут, калі што, Данірім сталіца усяго Ферэлдэна каралеўства. Неяк так. Вось тут возера Калінат, вось тут Рэдкліф, дзе ярл Рэдкліфа быў на пачатку першай часткі. Вось тут вось вежа магаў, кола магаў. Вось тут вось Орзамар, гном'е каралеўства. І ну, гэта дзікія землі, вось гэта ўсё. Неяк так. Прышпільная, дарэчы, карта. Вось. Ну, я яшчэ кнігі чытала, ў кнігах там вось тут падзеі адбывались. Гворан, дарэчы, вядомы горад. Неяк так. Вот тут Дейлс, тут насамрэч раней была эльфійскае каралеўства, але зараз яго няма, тут усё парасло, і тут проста нейкія кланы эльфійскія проста бродзяць і ўсё. Вось. Так, што я нас віншую. 3 гадзіны стрыма, а мы толькі прадмову прайшлі. Насамрэч тут дафіга лору, як я гавару, 5 кніг, 2 гульні велізарных РПГ. Я багата яшчэ чаго вам не распавяла, але калі будзем з гэтым сутыкацца, магчыма, буду распавядаць, або не буду распавядаць, не ведаю. Так, як бы так пераключыцца. Так, і гуляць я буду на PlayStation 5, як ви бачите. Ну, типу, Драгонага.
Ну і вось, як ви бачыце, ужо у супер-пупер графоніі мы бачым тую ж сцэну, на якой мы засталіся у нашым мінулым прадказанні, не прадказанні, а перасказе. Вось, толькі цяпер графон. Вось гэта, дакладна, гэты канклаў. Справа тампліеры з Діева магіі ідуць у гэты замак, каб дамовіцца, што рабіць далей. Ваяваць, не ваяваць. О, так, патата. Так. Нам зараз трэба прыяднацца да сервероў Dragon Age, каб мы ўсе гэтыя выбары зараз падцягнулі, якія мы пабачылі. Вось. Неяк так. І што? Мы уже дастаткова тут сидзелі ў мінушках, так што новых няма. І вось што здарылася з гэтым канклавам. У першыя же секунды яго падарвалі. Вось, можна абіраць расу. Зараз мы будзем ствараць персанажа. Мы можам іграць за чалавека, жанчыну або мужчыну. Ну і таксама эльфа, гнома або кунаря. Я бы хацела за кунаря пагуляць, але і так як я ўжо праходзіла інквізіцыю, за эльфа тут найлепшая насамрэч гісторыя за эльфа-мага, таму мы будзем гуляць так. Вось. І тут ёсць яшчэ, дарэчы, бонусы, як бачыце ўнізе. Вось. Людзі гэта самая вялікая і моцная раса ў Тэдасе. Тэдас гэта ўвогуле гэты свет, то бок Ферэлден гэта каралеўства, а Тэдас гэта ўвесь свет. Вось. Ну і таксама, так як іх больш за ўсё, у іх розныя палітычныя фракцыі, розныя дзяржавы, канфлікты. У іх проста бонусная білка, эльфы, гістарычна тут як это, прыгнётаны, пад гнётам. А тут, дарэчы, вельмі прыгожыя вось гэты яшчэ арт, то бок малюнкі. Вельмі прыгожыя. Так, і у эльфаў плюс 25% да абароны гэтага не блізкага бою, а наадварот дальняга бою, карацей. Вось. Кунары раса рагатых гігантаў, які жывуць па свайму куну. Але ёсць і тыя, якія пакідаюць прынцыпы куна, іх тады клічуць талвашот. І яны звычайна працуюць наёмнікамі. Ну, і відавочна, у іх фізічны дамаг палепшаны, і гномы. Усё жыццё пад зямлёй. А тыя, хто сыходзіць наверх, або як каго і зганяюць, яны звычайна таргашы, або як это? Калі у чорны рынок правозяць недазволеныя рэчы. А яшчэ адно, гномы не могуць ніколі быць магамі, таму што ў іх няма сувязі з занавесай, з тым светам ніякай. Але гэта і добра, таму што яны жывуць пад зямлёй, і яны тады да дэманаў і да оркаў, ну, неўспрыймальныя магіі, вось. Так, у іх ёсць бонус да абароны ад магіі. Ладно, эльф. І, як я гаварыла, мы будзем гуляць за мага-эльфа. Дарэчы, тут гэта таксама будзе ўплываць. Тое, што я зараз беру мага, і адна з фракцый, вы бачылі, тут у гэтай грамадзянскай вайны гэтай магі, то бок тут на нас будуць рэагаваць як і на эльфа, то бок расізм будзе да нас, і як да мага таксама да нас будзе X2 расізму. Ну, паглядзім. Я хачу гуляць на Нормане.
Я ведаю, тут бойка неблагая, але ўсё роўна я не хачу затрасаць на ворагах вялікіх. Мабыць, на хард павысім, калі будзе зусім сумна, але пакуль норма. Так, парабашчэныя людзьмі. Большасць эльфаў ўсё яшчэ жыве пад людзьмі як жыхары другога класу. Тыя эльфы, якія адмаўляюць, яны сыходзяць у лесы і вядома як дэліцы. Вы эльф, якой вырас у дзікіх землях. Частка дэлійскага клану Лавелан. Вітаю, Баскет. Дзякую вялікі. І мы таксама як это не намеснік, але мы навучаемся ў лідара клану, каб у перспектыве стаць кіраўніком клану і стаць яго кіперам, ну, аховачам, галавой клану. Наш клан падарожнічаў па паўночным свабодным маршам, свабодным землям. Не, маршы гэта балоты ўвогуле. Свабодным балотам, карацей, якія нікому не належаць, і вам ніколі не трэба было багата ўзаемадзейнічаць з людзьмі. Да таго моманту, калі глава вашага клану не накіраваў вас на вось гэты канклаў у якасці шпіёна. Што там здарылась, усё, што там здарыцца, сказала яна, будзе ўплываць не толькі на дэлійцаў, а на ўсіх эльфах. Таму мы павінны гэта ведаць. І яна не магла ведаць, як яна была права. Карацей, мы шпіён. І мы выбухнули. Так, імпартуем наш стан свету. Атрымалась. Я спадзяюсь. Так, зараз мы будем ствараць нашага персонажа. Это насамрэч надоўга. І я ўжо заходзіла і стварала персонажа, але, на жаль, тут гульня адразу пасля гэтага не захоўваецца. Таму я буду намагацца перастварыць персонажа, якога я стварала. Вось. Я не ведаю. Но мне падаецца, мне ўсё роўна, што мяне ўсё роўна штосьці новае атрымаецца. Але паспрабуем. Так, па-першае. Я хочу вось так зрабіць. Тыц, тыц. Тыц. Everything you've heard, completely true. You leave me no choice. Так. Колер вачэй. Зелёны прыгожы, але я думала аб шэрых вачах. Ось таких нейкіх. Так, лицо. Так, ну вось гэта самае нармаснае, мы з яго зараз будзем лепіць. Памер вушэй. О, можна зусім велізарныя зрабіць. Эльфаўскія.
Ну, зробимо ось такі ось. Позиція. Ну, ось. Так, ось, наприклад. Каб не кліпала просто прядка през наше вухо. Але яна заўсёды, мне падаецца, будзе кліпаць. Чакайце, калі... О. Вось так само норм. Я думаю. Так. Памер нашай гэтай. Не, ну нормально, можна, калі ласка. Такое что там. Так. Ось так, наприклад. Маліночки. Лоб можна зробити. Давайте щось такое. Так. Давайте одразу, щоб бров у нас не було. Ось такое. Так. Форма очей. Вось гэтае прыгожае. Трошки просто меншых зараблю і ўсё. Так. Юм. Ось так мені подобається. Нормально? Думаю, нормально. Ну. Буде. Так, колір знешній дужки в ока. Ну, мабуть, такое, ля.
Ліловий трошечки. Немного. Темно. І внутрішній. Можна прям зробити, не ведаю, червоні очі. Ні. Форма носу. Можна довгий зробити нос. Так. Ні. Это вот тут ось перегородка. Вітаю, дед Максим. Інквізиція не удалая, наадварот, то бок першую лічыць лепшай, а інквізіцыю лічыць за ней. То бок з 4 гульні серыі другая, ну то бок нават для кагосьці інквізіцыя лепш за... Так, ну все ж тут. Ну, ось так, наприклад. Ой, настягиваю спину, дякую. Позиція перегородки. Ну, ось такая, давайте, буде пригожа. Так, помір кончика носу. О, можна довгим зробити. Ну. Ось такий, наприклад. Ой, да, так, з PlayStation 5. Ну, караоке бел так само не зайшла інквізиція. Я не ведаю, магчыма, таму што гэта моя першая сур'ёзная частка Dragon Age, мне яна спадабалася у свой час, ось. Дякую, хаотик. Так. Або падаўжэй трошки. Так. Тын-тын-тын. Можна униз зрабіць. Ладно. Не, ну давайте. Ладно. Лепей не чапаць. Бо равней просто зраблю і ўсё. Ладно. Ось так. Так. Ноздры. Ну, як я сказала, я праходжу больш для лору, каб усё ведаць, вось гэта вось усё. І мне цікава, я што, просто так усе кнігі прачытала? Не. Я просто немного шырэй зараблю і ўсё. Так. Нет, на PlayStation 4 яна таксама выходзіла, і гэта версія з PS4, то бок натыўнай версіі на PS5 няма. Гэта PS4, она тут, на жаль, только ў 1080p і ў 60 кадраў. І без гэтых паляпшэнняў нават для PS5 Pro. Ой, не трэба нам такое.
Нам не трэба зламаць нос. Так, прасоўваемся далей. Вусны. Мне вось гэты падабаюцца. Шырыня вуснаў. Давайте вось так. Позиция. Ну, ось так. Ой. Толстость вуснаў. Ну, ось так хай будзе. Так, джолайн. Угу. Ось так хочу. Пригожа. Памер падбароддзя. Гэта з Far Cry, ну, пасля трэцяй ўсё горш і горш. Фанаты хочуць, каб былі ўражанні, як ад першага адкрыцця. Ну, хто ж ведае. Вось так. Ой, я не ведаю, што тут рабіць. Гэта джаус. Жоўны. Давайте вось так. Можна ввогуле браць або выдвинуць. Прыкус ёй зрабіць можна, дарэчы. Конечно. Так, ну я буду робить. Ось так. Ай, не треба було нічого. От. Не чекать. Нормас, нормас. Нормально. Так, у нас нема подвойных подбородка. Этого у нас так само нема ўсё. Так. Шрамы и татуировки. Давайте я спочатку зроблю татуировки. Потому что я хочу быть зататуированной. Вось. Татуировки гэта тут так само, так якую белую можна зрабіць, чорную можна зрабіць нейкі колер. Вось, напрыклад, нейкі цёмны, вось такі фіолетавы або сіні. Вось гэты прыгожы. Ой. Вось такі. О. У тебя подвойный? Видовочно, мне потройный, патата. Так, татуировки тут у эльфов. Это их, как сказать, религийные татуировки. Вось, ну не религия, короче, татуировки, это их не культура, вось. То бок яны тут. Ну, до речі, можна іншыя паглядзець, но я не ведаю, гэта мне не падабаецца. Ну, гэта не блага. Яна асіметрычная просто. Гэта не. Ну, такое. Зелёную такую, мне падаецца, прыгожа было бы зрабіць.
Я не пам'ятаю, Валаслан, як яны тут завуцца. Одно вока. Карацей, гэта традыцыйныя эльфійскія татуіроўкі. Іх нельга людзям набіваць, вось гэта вось усё, і яны... У іх ёсць лор. Так, Валаслін. О, дзякуй, патат. Ну, гэта мне не падабаецца, гэта таксама мне не падабаецца. Карацей, калі рабіць татуіроўку, тады вось гэту або вось гэту. Ну і колер можна зрабіць. Ой, жоўты неблага выглядае. Ну, цёмны. Можна ўвогуле зрабіць супер яркі, яскравы, чырвоны. Або белый. Або чорний. Так. Decisions. А шэрый таксама прыгожий. Ну і на ёй шэры, як быццам попел такой. Мне падабаецца, як шэры на ёй выглядае. Ну, у колер вачэй проста яны ж. Дарэчы, пра вочы. Давайте больше. Ось такое штось зробимо. Ниц. Так, ну что, як вам шэрый? Пакуль тут будем з мейкапом мейкапіцца, а колер теню. Ну, можна зрабіць ось такой, наприклад. Інтенсивність. Колер под воком. Так, рабіць вось гэтай светлыя падглазі, гэта тренд такі неблагі. Я вспомнила, что такое андерай. Андерай — это у кутках вока. Так. Ну, гэта звычайна так светлым робіць. Ну, жоўты, не зеленый. Да.
Ось так. Ми зробили. Так. Ну, давайте звичайно чорний. Коричневий. Угу. Боже. Виглядає. Ось так. Немного зовсім. Ружового. Ось так. Мейкап, но мейкап. Так, что вы там? Колер вусна. Так, давайте ось так, і я зроблю. Ну, не чорний. Ось такий трошки темно-червоний. Тому що так він яскравий. Ось такой. Ось такой. Лайнер. Так, ну, звичайно, лайнер коричневий роблять. Тому пари. Але у її випадку. Так. Так. Зяйня візьму. Давайте. Ось такое. Так. У меня есть еще на конт волосся. Ой, не колером. Не колером. Тобок, так яна у нас прыгожая атрымалась, мне падаецца. Тобок, як паглядзець, гэта убраць фрызуру і паглядзець, як атрымалася персонаж. Ну, эльфійка, карацей. Ну, гэтая фрызура мне не вельмі падабаецца. Вось гэтая класічная, я думаю. Я думаю, будзе добра. Маг, эльф, вось гэтая вось усё. Я думала яшчэ на конт. Не гэтай. Вось гэтай фрызуры. Але мне падаецца, яна больш для ваяркі. То бок, калі я гуляла на ваяркі нейкай, не ведаю, кунары або гномі, лепей бы пасавала. Гэта мне не падабаецца. Ну, гэта нічога, але вось гэты хвост маленькі. Гулька лепей ўжо. Але такое. Не. Ладно. Як стварылі, так стварылі. Так, ну што, ніхто не выступіў супраць нічога. Таму давайте пачынаць. Мабыць, все-таки татуировка. Ось такая будзе. Ладно, не, давайте. Можна, ну, ось, каб не так супер яскрава, ось так было. Бок, як быццам яна з ёй ужо пажыла нейкі час. Во. Так.
Ну что, мы готовы? Я спадзяюсь, так. І яе будзе зваць. Я паглядзела ўжо, карацей, беларускія імёны. Мне спадабалась Яліна. Таму што, ну, па-першае, будзем гуляць за эльфійку, якая вырасла у лесе. Бок Яліна, ну, разумееце. Вось, пасуе яе імя. І мах таксама, то бок, мне падаецца гэта гучыць. Бок мах Яліна, бла-бла-бла. Так. Нормально, патата? У нас апошні шанец. Всё, паэтычна, пагналі. Вось. І яна у нас прыходзіў сабе вось у гэтай незразумелай зелёнай нейкай рэчы. Не рэчы, а зелёным месцы. Пасля выбуху. Не, патата. Я не перетворилась в вора. Tell me why we shouldn't kill you now. The Conclave is destroyed. Everyone who attended is dead. Except for you. Ой, у нас тут коло дыялогавае. Все там памерлі, акрамя мяне. Як жудасна. Вы думаеце, я гэта зрабіла? Не будзем ім гаварыць. Я думаю, мы эльф, мы павінны не супрацоўнічаць з людзьмі. Мы яшчэ ж дельфійскі эльф, то бок мы не гарадскі. Так што мы будзем нічога не скажам, потому што мы нічога не ведаем. Або вось гэта, вы думаеце, што я гэта зрабіла, але не. Explain this. I can't. What do you mean you can't? I don't know what that is, or how it got there. You're lying! We need her, Cassandra. Дельфійскі, так, дельфійскі. Все гэтыя людзі... Ой, вось тут бачыце іконкі, і яны неяк падказваюць насамрэч настрой, з якім яна адкажа. То бок все гэтыя людзі, і мы бачым вёскі, то бок гэта яна будзе сумна адказваць. Адпусціце мяне, гэта патрабавальна штосьці, такое агрэсіўна. Я штосьці не разумею. То бок бачым іконку з галавой,
Значить, то бок ми будемо щось обдумувати, ми таким будемо розмишляльним стані. Або що зараз? Ви що ти зробиш? Що ти со мною зробиш? Я думаю, я буду больше отыгрывать за такую магию. Я найбольш про то, как обдумать усё. Ось. Так что я такая... Я просто у конфьюзе неком. I don't understand. Do you remember what happened? How this began? I remember running. Things were chasing me, and then a woman? A woman? She reached out to me, but then Go to the forward camp, Liliana. I will take her to the rift. what did happen? It will be easier to show you. We call it the Breach. It's a massive rift into the world of demons that grows larger with each passing hour. It's not the only such rift, just the largest. All were caused by the explosion at the Conclave. An explosion can do that? This one did. Unless we act, the breach may grow until it swallows the world. Each time the breach expands, your mark spreads, and it is killing you. It may be the key to stopping this, but there isn't much time. Так, і тут ми можемо обрати правий варіант. Ми, таким чином ми одразу пройдемо далі по сюжеті, або ось тут зліва Investigate, клічник, питальник. І коли ми гэта берем, тут буде просто додаткові діалоги, додаткова інформація, ось, якою мені цікаво послухати, тому що яна тут агучена, діалоги, ось гэта ось усё написане. You say it may be the key. To doing what? Closing the breach. Whether that's possible is something we shall discover shortly. It is our only chance, however. And yours. You still think I did this? To myself? Not intentionally. Something clearly went wrong. And if I'm not responsible? Someone is, and you are our only suspect. You wish to prove your innocence? This is the only way. Есть ли у меня выбор? Я же гэты эльф. So I don't really have a choice about this. None of us has a choice. Я думаю, мы не будем себе рвать с Кассандрой в гэтым праходжанні. Але я паспрабую. They have decided your guilt. They need it. The people of Haven mourn our most holy, divine Justinia, head of the Chantry. The conclave was hers. It was a chance for peace between mages and Templars. She brought their leaders together. Now they are dead. We lash out like a sky, but we must think beyond ourselves, as she did. Until the breach is sealed. There will be a trial. I can promise no more. Come. It is not far. Where are you taking me? Your mark must be tested on something smaller than the breach. Є. Так. О,
Давайте заховаемся. О, а то стваралі персонажа будзе These добра. truths the Maker has revealed to me. As there is but one God, one life, one death, there is but one God, and He is our Maker. Церковь тут, церква тут читає. Open the gate. We are heading into the valley. І сам лиш у порівнянні з Dragon Age 2 це прям крок. Или треба частіше заховуватися. Ага, як у Лари. Тобі не там? Ну, и конец света добивается. The pulses are coming faster now. The larger the breach grows, the more rifts appear, the more demons we face. How did I survive the blast? They said you stepped out of a rift, then fell unconscious. They say a woman was in the rift behind you. No one knows who she was. Everything farther in the valley was laid waste, including the Temple of Sacred Ashes. I suppose you'll see soon. Так, адзінае но, тут няма зараз субтитраў гэтых дыалогаў. Так. Аудыё. Угу. Ось так. Упс. Stay behind me! It's over. Drop your weapon. Now! Гэта што значыць I don't need the stuff? Do you really think I need a staff to be dangerous? Is that supposed to reassure me? I haven't used my magic on you yet. You're right. You don't need a staff, but you should have one. I cannot protect you. I should remember you did not attempt to run. Ну, як не паспрабавала бегчы? Вось я бегу Take зараз. these potions. Так, potion. Make a note what we will face. Where are all your soldiers? At the forward camp or fighting. We are on our own for now. Ой, дарэчы, гэта ж гульня, яна на Frostbite, на гэтым рухавіку Electronic Arts.
який ввогуле був зроблений спочатку для Хроничів, спочатку для Battlefield, після як ми намагалися в гонки запихнути ось у РПГ і нічого не отримлювалось. Лутаємося. Блін. Так, тут есть инвентарь. Армор. Ой, тут... Ну, ось так хай буде. Так. Это для мага. Угу. Я думала ее поставить. Апгрейдов нема. Крафт. Ладно, идем далее. Ой, уебищно, до речі, гэта. Ладно. Можна гэта вимкнути? Так. О. Ховали. Угу. There! Watch out! If we flank them, we may gain the advantage. А, там уже змагаються. Хороший сюди. Ресурси. Up on the hill. It attacks from a distance. Эссенция не хватает духа была.
hear the fighting. Who's fighting? You'll see soon. We must help them. Гэты рухавік насамрэч не прыгожы, але ён вельмі добра паводзіцца ў такога катлавіна, ён быў зроблены яшчэ таму. Вось. Анімацыя тут супер. Архаічна. Вары, наш сябар з другой часткі. What did you do? I did nothing. The credit is yours. Меня мяне перакрыквае. Прабачце, не буду гаварыць павер гульні. Просто там быў Варык, той гном, ён з другой часткі Dragon Age, ён быў нашым супарціцам. Вось. Точней, за мяне нармальна. Тут музыка, дарэчы, музыка ў гэтым Dragon Age просто муа. Я не гуляла ў Veilguard, але, насколькі я ведаю, тут найлепшая музыка з усей серыі. Просто я яе слухала дагэтуль. You mean this? Whatever magic opened the breach in the sky also placed that mark upon your hand. I theorized the mark might be able to close the rifts that have opened in the breach's wake. And it seems I was correct. Meaning it could also close the breach itself. Possibly. It seems you hold the key to our salvation. Good to know. Here I thought we'd be ass deep in demons forever. Varric Tethras, rogue, storyteller, and occasionally unwelcome tag-along. Are you with the Chantry, or...? Was that a serious question? Technically, I'm a prisoner, just like you. I brought you here to tell your story to the Divine. Clearly, that is no longer necessary. Yet, here I am. Lucky for you, considering current events. It's good to meet you, Varric. You may reconsider that stance in time. Oh, I'm sure we'll become great friends in the valley, Chuckles. Absolutely not. Your help is appreciated, Varric, but... Have you been in the valley lately, Seeker? Your soldiers aren't in control anymore. You need me. Ugh. My name is Solus, if there are to be introductions. I am pleased to see you still live. He means I kept that mark from killing you while you slept. You seem to know a great deal about it all. Like you, Solus is an apostate. Technically, all mages are now apostates, Cassandra. My travels have allowed me to learn much of the Fade, far beyond the experience of any circle mage. I came to offer whatever help I can give with the breach. If it is not closed, we are all doomed, regardless of origin. Апостат — гэта апостол, бок ён маг, якой сышоў з кола магаў. Вось, і насамрэч увогуле на яго павінны паляваць, так, Солас. Вось, і ўвогуле на яго павінны паляваць, але таму што звычайна гэтай магіі яны не падкантрольны, то бок тампліеры не ведаюць, чым яны займаюцца, і яны могуць займацца крывавай магіяй, якая забаронена, і таму звычайна іх атлавліваюць і або забіваюць, або павяртаюць у кола магаў. Вось. Але вось тут не да гэтага. And what will you do once this is over? One hopes those in power will remember who helped, and who did not. Cassandra, you should know, the magic involved here is unlike any I've seen. Your prisoner is a mage, but I find it difficult to imagine any mage having such power. Understood. We must get to the forward camp quickly. Well, Bianca's excited.
Янка гэта яго арбалет. І ён так яго кліча, яе, прабачце. This way, down the bank. The road ahead is blocked. We must move quickly. Насамрэч тут немного скіпнута... О, была новая зброя. Мы знайшлі новую зброю. О, Солос телепортуецца за месцем. Так, не. Інвентар. О, ось у нас зараз быў марозны посах, зараз вось гэты палымяны будзе. Першы. Па-другое. Я Солосу магчыма. А, у яго такое же. Ладно, не трэба яму нічога. Або... Армор? Не, армор у яго таксама добрый. Ладно. Крафт. Угу. То есть про доследование, рецептики. Просто это такое велизарное РПГ совсем. Ну так, стрибок тут не видно приложен. Але что есть, то есть. О, фигурка Маферата Здрадника. Ой, Маферат Здрадник это з там міфаў. Так, прабач, Солос, я тебе там не гэта. А можна яе глядзець? Ну, трошки бачна так, як ён там у яго вусічы такія. Глядзела. Glad you brought me now, Seeker. Что такое? О, тактичный мод. Можно выпускать час, так. А як? Мне же нужно свечиться поміж персонажами. О май гад, усі на місці. Дякую велике за підписку. It's Brittany, bitch. And I am back. Ну-ка, брать. Ладно. Если не ляжется с такой. У нас зараз 3 як это рейнджеров, дальнобойных персонажей, только одна Кассандра там бегает с мечом. И шкода того, что тут. О, какая хата. Серебряный аксессуар. Цветы. А, это не аксессуар уже. Ладно.
Я Дейнеріс. Нема шкоди. Воїна, чудово. Ну, привожу зробити когось. Дерева. Погано. Я, магчыма, так зараз насамрэч рэагую на гэтую графіку, якая не супер-пупер ужо, бо з 10 гадоў гэтай гульні, плюс і гэта версія з PS4, таму што не было ніколі ніякага патчу або апдейту, нават на PS4 Pro. Вось. Але пасля Tomb Raider Лары Крофт я тут такая, ну, магчыма, бегаю, ну, як бы... Вау, не 3 пікселя. Ну, у ремайстера не 3 пікселя, але ўсё роўна. Вот. Камяні, якія не проста як адзін куб велізарны, ведаеце. Так. Хаця гэта геометрыя, складаны 3D-дызайн. So, are you innocent? I don't remember what happened. That'll get you every time. Should have spun a story. That's what you would have done. It's more believable and less prone to result in premature execution. Liliana made it through all this. She's resourceful, Seeker. We will see for ourselves at the forward camp. We're almost there. Напевно, шмат грошей, праці і часу, все што на гэтых гульні фанаты высказалі свой суд. Патата, гэта не Вейлгард, гэта інквізіцыя, яна ўвогуле была супер паспяховай, яна вельмі багата прадалась, фанаты яе любяць. І яна ўвогуле выйграла гульню году тады на Game Awards у 2014 годзе. Якое фе? Ніякага фе не было. Наадварот. Яе ўсе любілі. Another rift! We must seal it! Quickly! They keep coming! Help us! Мені все ще цікаво. Я знайшла, як свідчити помічати. Hurry! Use the mark! Зачиняємо. Character. Здольності. Так. А цікаво, Солос у нас який маг? Гэты. І гэты. Ну, давайте я тады буду храмовым магом. Угу. Я на дадзены момант буду абілкі больш набываць, чым апгрейды існуючых, таму што ў мяне, бачыце, сколькі свабодных слотоў, я спачатку іх запоўню, а пасля ўжо буду паляжаць, паляпшаць. Давайте вось гэта, каб хутчэй дайсці да вось гэтай абілкі. Тактика, атрибуты,
Паводзіны. Ой, тут можна гэта ўсё настраиваць. Дарэчы, вось тут шыі тактыка. Ну, гэта насамрэч шыі, класічныя шыі, гульнявыя шыі. То бок гэта не тое, што тут шыі нейкі агент, якой тактыку вырашае, як будуць там супарціцы, што рабіць, не. Тут класічны гульнявы звычайны шыі. Вось. Ну і добра, тут шыі тактыка, то бок яны аўтаматычна будуць змяняць свае паводзіны ў залежанні ад Rift is gone. Open the gate. Right away, Lady Cassandra. We are clear for the moment. Well done. Whatever that thing on your hand is, it's useful. Potion. Ёлки. You have already caused enough trouble without resorting to this exercise in futility. Продім зараз. І поставим Кассандрія. Так. Кассандра. Тримай. Cassandra, most holy. Ah, here they come. You made it. Chancellor Roderick, this is... I know who she is. As Grand Chancellor of the Chantry, I hereby order you to take this criminal to Val Royeaux to face execution. Order me? You are a glorified clerk, a bureaucrat. And you are a thug, but a thug who supposedly serves the Chantry. We serve the most holy, Chancellor. As you well know. Justinia is dead! We must elect a replacement and obey her orders on the matter. Ой, карацей, усе сруцца за сем'і. Я спачатку спужала, што гэта царква на мяне такая, што каб мяне забілі, таму што я, па-першае, эльф, па-другое, я... Мне нейкая зялёная рэч з рукі сачыцца, і як бы... Ну, вы гэта ўсё. Але яны насамрэч на Кассандру, на тампліерку, таму што тампліеры ж это іх незалежнасць. Гэта... Вышлі з-пад іх. Могу такая, алло, я тут прям стою. Бо што наконт гэтай зелёнай рэчы? Isn't closing the breach the more pressing issue? You brought this on us in the first place! Call a retreat, Seeker. Our position here is hopeless. We can stop this before it's too late. How? You won't survive long enough to reach the temple, even with all your soldiers. We must get to the temple. It's the quickest route. But not the safest. Our forces can charge as a distraction while we go through the mountains. We lost contact with an entire squad on that path. It's too risky. Listen to me. Abandon this now, before more lives are lost. How do you think we should proceed? Мяне пытаеце. Ой, вось, а цяпер, калі сапраўднае рашэнне, мы ніякіх падказаў вам не дадзім, што вось гэта будзе сказана там эмоцыю або там сумам. Так, што мы пойдзем у атаку салдатамі, мы пойдзем праз гару палезем, або вы пытаеце мяне, ты вырашаеш. Ну давайте вы пытаеце мяне, таму што я ж эльф. Now you're asking me what I think. You have the mark. And you are the one we must keep alive. Since we cannot agree on our own... Ну, мы маг, то бок мы не будем, мы не ваяр, якой просто солдатами наперед, а мы всех обойдем. Use the mountain path. Work together. You all know what's at stake. Liliana, bring everyone left in the valley. Everyone.
On your head be the consequences, Seeker. До речі, Ліліан, яку ми тільки що побачили, вона була нашою супротивницею у першій самій частці, і вона така розбойниця, шпіонка, і вона працювала на церкву, тому що вона сама вельми релігійна. Ось. Ну, не розбойниця, вона нікого не грабила, і вона більше як шпіонка була, но Роук просто клас. Який з луком. Вона нам співала у першій частці. Так, ну що, ось ми забралися. The tunnel should be just ahead. The path to the temple lies just beyond it. What manner of tunnel is this? A mine? Part of an old mining complex. These mountains are full of such paths. And your missing soldiers are in there somewhere? Along with whatever has detained them. We shall see soon enough. Коли вам скучно, ось можна погуляти до Кассандры. Ой, прям бегать за ней. Ресурсы. Лодочки надо. That cannot be all of them. So the others could be holed up ahead. Our priority must be the breach. Unless we seal it soon, no one is safe. I'm leaving that to our elven friend here. Як у кінотеатрі. Так ось ви повинні... у вас повинно бути, як це... Господи. Эта атмосфера, як у кінотеатрі, прям пробить. Так, ну, мабуть, зараз інший.
сябе, таму што мне надо зачыняць. Lady Cassandra! Lieutenant, you're alive! Barely. Sealed, as before. You are becoming quite proficient at this. Let's hope it works on the big one. Thank the Maker you finally arrived, Lady Cassandra. I don't think we could have held out much longer. Thank our prisoner, Lieutenant. She insisted we come this way. The prisoner? Then you... Closing rifts and saving soldiers. It's what I do. Then you have my sincere gratitude. The way into the valley behind us is clear for the moment. Go, while you still can. At once. Quickly, let's move! The path ahead appears to be clear of demons as well. Let's hurry before that changes. Down the ladder. That's the way to the temple. Я просто планую увогуле тут не размаўляць насамрэч. Адпачываць, гуляць. Так, я там штосьці ўзяла. Ой. Так. Трэба 6-й узровень, на жаль. Ура нейкая. Ладно. Это для крафтингу, а это для рамы. Няма лора. Ну, предметы уже. Бо ён ёсць, толькі ён вось тут у журнале. Не. А, у кодексе. О, ну, гэта мы будем чытаць. Ну, туторыялы на дадзены момант можна не чытаць. Але ўсё астатняе мы будем чытаць. Але не зараз. Потому што у нас уже быў уступ вялікі, лорны. So, holes in the Fade don't just accidentally happen, right? If enough magic is brought to bear, it is possible. But there are easier ways to make things explode. That is true. We will consider how this happened once the immediate danger is past. Нет, ты смешно. Temple of Sacred Ashes. What's left of it? That is where you walked out of the Fade, and our soldiers found you. They say a woman was in the rift behind you. No one knows who she was. Вось мы прыйшлі на гэтае месца, дзе выбух адбыўся. І мяне дзесьці тут знайшлі. І гавару, што пабачылі за мной жанчыну, але ніхто не ведаў, хто яна.
тамплієру. Тримай, Кассандра. Шалом. Breach is a long way up. You're here. Thank the Maker. Liliana, have your men take up positions around the temple. This is your chance to end this. Are you ready? Говорим, что ребятни. Могу ли я туда потрапить? Я попробую, ладно. Я попробую. I'll try, but I don't know if I can reach that, much less close it. No. This rift was the first, and it is the key. Seal it, and perhaps we seal the breach. Then let's find a way down. And be careful. Now is the hour of our victory. Bring forth the sacrifice. Дарование. What are we hearing? At a guess, the person who created the breach. Ось ти все ж таки створив її. Вітаю. Як у вас тут справа? You know this stuff is red lyrium, Seeker. I see it, Varric. Ліру. But what's it doing here? Magic could have drawn on lyrium beneath the temple, corrupted it. It's evil. Whatever you do, don't touch it. Keep the sacrifice still. Someone help me! That is Divine Justinia's voice. What's going on here? That was your voice. Most Holy called out to you, but... What's going on here? Run when you can! Want them! We have an intruder. Slay the elf. You were there! Who attacked? And the Divine, is she... Was this vision true? What are we seeing? I don't remember. Echoes of what happened here. The Fade bleeds into this place. This rift is not sealed, but it is closed, albeit temporarily. I believe that with the mark, the rift can be opened, and then sealed properly and safely. However, opening the rift will likely attract attention from the other side. That means demons! Stand ready!
We must strip its defenses, wear it down. The demon is vulnerable. Now! Давайте я записаем проблему. Потому что ее под геймплей есть там блок, там надо ставить. Это все. More coming through the rift. Жмитесь. Так, теперь много мало билок. Склада на флешку. Покидаем все добро. I didn't know you were awake, I swear. Why are you frightened? What happened? That's wrong, isn't it? I said the wrong thing. I don't think so. I beg your forgiveness and your blessing. I am but a humble servant. You are back in Haven, my lady. They say you saved us.
The breach stopped growing, just like the mark on your hand. It's all anyone has talked about for the last 3 days. So a trial happens now, I suppose. I don't know anything about that. I'm certain Lady Cassandra would want to know you've wakened. She said, at once. And where is she? In the Chantry, with the Lord Chancellor. At once, she said. Так, ну что, мы, можно сказать, выратовали. Все. Надзирание за пациентом. Короче, яны боялись тому, что калі мы былі у адключкі, у нас рука вось гэты зялёны свет пульсаваў, яны такі, мабыць, мы гэта нам гэтага як яго тампліера сюды запрасіць, каб ён тут таксама быў. Вось. Так. Ну, давайте я зраблю невялікі перапынак, тому што я бы хадзіла бы в одно недалёкае месца, вось. І павернемся. Тут якраз такі момант, што вось мы тут, дарэчы, ёсць поінты. Так, давайте яшчэ штосьці прапампуем. Я хачу спачатку вось гэта прапампаваць. Будзем гэтым громам. Так, гэта статычнае. Гэта таксама штосьці статычнае. Ну, але давайте. Куды? Так, і на усілякі выпадак. Сейф. Так. Перапынак.
Ну што, павяртаемся. Дарэчы, мы тут інвентара многа сабралі. Гэта, мне падаецца, з DLC. Посах цмока. О. Або за тое, што я ў Dragon Age 2 гуляла. Гэта прыгожа. Вось гэта, дарэчы, проста самая крутая тут пастата. Так што, магчыма, у ёй будзем, але мне вось гэта падабаецца. Але мне падаецца, тут ёсць трансмог, то бок тут можна змяняць знешні выгляд броні. Тут паспрабуем. Ладно, пакуль мы тут у сюжэце, я хочу звычайна выглядаць, таму што так мы ўжо выглядаем, як бы там нехта незвычайны. Вось так мы хоць выглядаем, я не ведаю, як мясцовы нейкі маг. Ну там не боюсь, яшчэ штосьці там рухаецца. Маленький. That's her. That's the Herald of Andraste. They said when she came out of the Fade, Andraste herself was watching over her. I believe Seeker Cassandra would like to speak with you. That's her. She stopped the breach from getting any bigger. I heard she was supposed to close it entirely. Still, it's more than anyone else has done. Demons would have had us otherwise. Все ж таки нас хотят забить. Not taking orders right now. Got a problem with it? Bring it up with Cassandra. Все-таки нас посылают до Кассандры. Chancellor Roderick says that the Chantry wants nothing to do with us. That isn't Chancellor Roderick's decision, sister. Most of the Grand Clerics died at the Conclave. Who will lead us now? Никуда не спешаемся.
Яка молитва для гэтых. Для тих, хто плакає когось. У нас тут. Во. Ладно. Пакуль по сюжеті. Have you gone completely mad? She should be taken to Val Royo immediately, to be tried by whomever becomes divine. I do not believe she is guilty. The elf failed, Seeker. The breach is still in the Який sky. статус? For all you know, she intended it this way. I do not believe that. That is not for you to decide. Your duty is to serve the Chantry. My duty is to serve the principles on which the Chantry was founded, Chancellor, as is yours. Chain her! I want her prepared for travel to the capital for trial. Disregard that and leave us. Это я и тамплиер. You walk a dangerous line, Seeker. The breach is stable, but it is still a threat. I will not ignore it. I did everything I could to close the breach. It almost killed me. Yet you live. A convenient result insofar as you're concerned. Have a care, Chancellor. The breach is not the only threat we face. Someone was behind the explosion at the Conclave. Someone most holy did not expect. Perhaps they died with the others, or have allies who yet live. I am a suspect? You, and many others. But not the prisoner. I heard the voices in the temple. The Divine called to her for help. So her survival, that thing on her hand, all a coincidence. Providence. The Maker sent her to us in our darkest hour. Ви впевнені? Я не ізбрана. Що яшчэ ви ад мяне хочаце? Ну, так як мы маг, яна тампліер, па-першае, па-другое, мы яшчэ і эльф, бок. Чаго вы ад мяне хочаце? The breach is stable now. What more do you want from me? We must try again. The breach remains, and your mark is still our only hope of closing it. This is not for you to decide. You know what this is, Chancellor. A writ from the Divine, granting us the authority to act. As of this moment, I declare the Inquisition reborn. We will close the breach, we will find those responsible, and we will restore order with or without your approval. This is the Divine's directive. Rebuild the Inquisition of old. Find those who will stand against the chaos. We aren't ready. We have no leader, no numbers. And now, no Chantry support. But we have no choice. We must act now, with you at our side. Алло, яка інквізиція, я маг? Яны тут такі, мы павінны вось перабудаваць старую інквізіцыю. Вось я бы вось гэта задала. Вы што, хочаце святую вайну? Ну, то бок, вось гэтую крыштовы паход зноў? You're trying to start a holy war. We are already at war. You are already involved. Its mark is upon you. As to whether the war is holy, that depends on what we discover. What is the Inquisition of old, exactly? It preceded the Chantry. People who banded together to restore order in a world gone mad. After, they laid down their banner and formed the Templar Order, but the Templars lost their way. We need those who can do what must be done, united under a single banner once more.
But aren't you still part of the Chantry? Is that what you see? The Chantry will take time to find a new divine, and then it will wait for her direction. But we cannot wait. So many Grand Clerics died at the Conclave. No, we are on our own. Perhaps forever. What if I refuse? You can go if you wish. You should know that while some believe you chosen, many still think you guilty. The Inquisition can only protect you if you are with us. We can also help you. It will not be easy if you stay, but you cannot pretend this has not changed you. Вось я бы вось гэта, што гэта дзіўна, таму што вы хацеце дадаць у інквізіцыю, па-першае, эльфа, па-другое, мага, па-трэцяе, невядомага вам чалавека, якой проста якой шпіёніць прыйшоў увогуле сюды. Ну як бы. І па-трэцяе, гэта інквізіцыя, ну то бок. Яны гавораць зараз, што дрэўняя інквізіцыя у яе была там добрая мэта, яна была пра тое, каб, ну, у гэтым свеце ж пра тое, каб павярнуць гэтаму свету парадак нейкі, вось. І вось гэта ўсё, і калі я сказала пра святую вайну, ну, рэлігійную вайну, яны такі, толькі калі у нас, ну, гэта залежыць ад жыцця таго, што мы знойдзем, то бок яна можа быць не святой. Вось. Ну, гэта дзіўна. When I woke up, I certainly didn't picture this outcome. Neither did we. Help us fix this before it's too late. Ну окей, выбора тут няма, таму што насамрэч так, гэта аснова ўсяго мясцовага сюжэта, тое, што мы уступаем у інквізіцыю. Все, мы провозгласили себе инквизицией. Do you think the mages will be able to seal the breach? I heard some speak of using the Templars instead. Oh. I suppose that would work as well. Тут у нас некий сайт-квест. Apothecary Adon will have more poultices for the injured as soon as possible, revered If you're here to clean, Hess can get you a bucket and a broom. Anyone calls you knife here, come to me. Oh, Have you're you her. been able to save Thrin. many people? Inquisition Quartermaster. I'm doing what I can to supply this mess.
If you find what I need to fill one of my requisitions, I'd appreciate you bringing it in. Мяне тут абразілі, а пасля такі, ой, ты ж яна, ты ж мой босс. Упс. А калі я падышла, яна такая, ідзі там прыбірайся, калі што, кажы мне, калі там цябе хтосьці абражаць будзе. Я такая, што? What do you do here? I make sure the Inquisition troops have food in their bellies and iron in their hands. Both are important. Lots of people expecting us to be heroes, marching all day to fight the demons. Turns out heroes need to dig latrines just like everyone else. How does someone end up as quartermaster for the Inquisition? I served for Eldon under Ten Loghain MacTier, best commanding officer this world has ever seen. After they all turned on him at Denerim, though, there wasn't much use for people who held that opinion. King Alistair offered my services to the Inquisition, probably to get rid of me. Яна, карацей, служила Лагейну, якой прадаў у першай часткі караля. І Алістер яе сюды накіраваў вось да інквізіцыі, да тампліераў, насколькі я зразумела. Ну, прышпільна. Ось, Лагейн здраднік. Loghain MacTier betrayed the Grey Wardens and his king. Were you there at Ostagar? I was. King Kaelin overextended his position, and the Grey Wardens were too late lighting the signal. Following the original plan would have gotten everyone killed. Ten Loghain made the right decision. I apologize. Sister Liliana told me I shouldn't talk about this. Just forget it. Яна верыць, што насамрэч гэта было занадта позна, і Лагейн проста выратаваў вайска. Кароль проста зайшоў занадта далёка за лінію фронта. І What did you mean when you mentioned requisitions? I'm making this Inquisition run with what we have, but we're not a real army. We're stretched thin on materials, so I've put up a requisition list for anything that could help our people. Here, take a look. You find some iron and a good logging site, maybe Harriet can get our troops better weapons. If I have material for a special order, do I bring it to you? Just take it over there. One of my boys will take the materials or jot down what you found. Farewell. Make her go with you. You find anything we need, let me know. Хорошо. Ладно. Зараз пойдем сюди. Speak only the word. Does it trouble you? I just wish I knew what it was, or how I got it. We will find out. What's important is that your mark is now stable, as is the breach. You've given us time, and Solas believes a second attempt might succeed, provided the mark has more power. The same level of power used to open the breach in the first place. That is not easy to come by. Clearly, you have something in mind. We do. May I present Commander Cullen, leader of the Inquisition's forces. Such as they are. We lost many soldiers in the valley, and I fear many more before this is through. This is Lady Josephine Montelier, our ambassador and chief diplomat. Anderan Atishan. You speak Elven? You've just heard the entirety of it, I'm afraid.
And of course you know Sister Liliana. My position here involves a degree of... She is our spy master. Yes, tactfully put, Cassandra. Чому я тут? Cassandra tells me you have a plan. I mentioned that your mark needs more power to close the breach for good. Which means we must approach the rebel mages for help. And I still disagree. The Templars could serve just as well. We need power, Commander. Enough magic poured into that mark. Might destroy us all. Templars could suppress the breach, weaken it, so... Pure speculation. I was a Templar. I know what they're capable of. Unfortunately, neither group will even speak to us yet. The Chantry has denounced the Inquisition, and you specifically. That didn't take long. Shouldn't they be busy arguing over who's going to become divine? Some are calling you, a Dalish elf, the Herald of Andraste. That frightens the Chantry. The remaining clerics have declared it blasphemy, and we, heretics, for harboring you. Chancellor Roderick's doing, no doubt. It limits our options. Approaching the mages or Templars for help is currently out of the question. Just how am I the Herald of Andraste? People saw what you did at the temple, how you stopped the breach from growing. They have also heard about the woman seen in the rift when we first found you. They believe that was Andraste. Even if we tried to stop that view from spreading. Which we have not. The point is, everyone is talking about you. It's quite the title, isn't it? How do you feel about that? Короче, яе зараз усе клічуть, ну, нашу головну героїню, Яліну. Зараз усе клічуть Herald of Andraste, тобто вестница Андрасте. Андрасте — гэта іх такая ўжо міфалагічная рэлігійная фігура. Не тое, што іх Ісус, але блізка, вось. То бок яна, як казаць, ну, у яе там насамрэч такой лор, што яна трошкі на Дейнерис падобна, не тым, што ў яе не было цмокаў, але тым, што яна там была тут, мне падаецца, Тавінтарская імперыя, і яна, карацей, яна ўсё яшчэ існуе, але гэта такая імперыя, якая не рэлігійная, наадварот, пра магію. Вось гэта ўсё, там няма забароны на магію крові, і то бок раней, і яны насамрэч вось вельмі старая імперыя, і яны усіх нагібалі, усе дзяржавы побач, вось, і рабілі ўсіх рабамі, вось гэта вось усё, кіравалі сусветам, і вось Андрасты гэта была такая іх заснавальніца вось царквы, можна так сказаць, то бок яна прапаведавала там рэчы, і ну тады ўжо была нейкая там догма гэтай царквы, чантры, клерыкаў, вось, і яна, але яна там была з нейкай, то бок небагатай сям'і, нават не багатай, а ўвогуле там на вуліцах вырасла, пасля там дзесьці ў дзікіх землях была жонкай там нейкага гэтага варлорда, вось, і пасля я не памятаю, што там здарылась, і яна пачала там прапаведаваць, і ў яе было вельмі багата за ёй людзей пайшло, у яе там была там яна была вельмі вядомая, аля парагон гномій, ну толькі у сусвеце людзей, вось, але яе вось гэты муж, ён яе продаў, і яе ў Твінтары забілі, вось, то бок ён яе здрадзіў, вось, неяк так. Але там пасля, або вось калі вось яе забілі, там невядома штосьці здарылась, і мабыць увогуле гэтага не было, і ў Твінтары пачалі там нейкая катастрофа здарылась,
мабыць, там дэманы павыходзілі, таму што яны там крывавую магію карысталі вельмі моцна. Вось, карацей, імперыя Тавінтер пасля гэтага, ну, там штосьці адбылося, я ўжо не памятаю, і яны не такімі агрэсіўнымі сталі, там у них нейкі катаклізм, або яшчэ штосьці, або там божья кара. Вось. Пасля гэтага ўсе паверылі ў гэты Андрасты як у святую. Вось. І вот такой. І цяпер мы вось весніца гэтай Андрасты, эльф. Ну, то бок, на нас яе вера не распаўсюджваецца, ну, не павінна распаўсюджваецца. Так, як мы адчуваем сябе наконт таго, што нас тут робяць рэлігійнай фігурай? Не ведаю, яны памыляюцца, мне падабаецца, ну, не па сабе неяк. Та не ведаю. I'm not sure how I should feel. The Chantry has decided that for you, it seems. People are desperate for a sign of hope. For some, you're that sign. And to others, a symbol of everything that's gone wrong. А разлом их не хвалюе? They aren't more concerned about the breach, the real threat. They do know it's a threat. They just don't think we can stop it. The Chantry is telling everyone you'll make it worse. There is something you can do. A Chantry cleric by the name of Mother Giselle has asked to speak to you. She is not far and knows those involved far better than I. Her assistance could be invaluable. Навошта ёй нам дапамагаць? Why would someone from the Chantry help a declared heretic? I understand she's a reasonable thought. Perhaps she does not agree with her sisters. You will find Mother Giselle tending to the wounded in the hinterlands near Redcliffe. Look for other opportunities to expand the Inquisition's influence while you're there. We need agents to extend our reach beyond this valley, and you're better suited than anyone to recruit them. In the meantime, let's think of other options. I won't leave this all to the Herald. Ой, стол войны дазваляе вам накіроўваць моц інквізіцыі праз Арлей і Ферэлтон. Маці Джизель знаходзіцца ў Хінтерлендс, якое у Ферлэлтоне. Так, зараз трэба там просто разведку зрабіць. There's nothing to do with fairness. We simply can't accommodate them if they bring that many servants. I will speak to the Duchess. She can be reasoned with, after a fashion. Маці Джизель, нейкая рэлігійная там фігура, ну не фігура, а як это, прапаведніца. І яна вось тут вось у гэтых хінтерлендах там дапамагае зараз выжыўшым пасля гэтага выбуху. Ага, і там зараз яшчэ папутна магіі з тампліерамі яшчэ фігачыцца. Таму што адні абвінавачваюць іншых ва ўсём. Так, ну і мы пакуль толькі можам Ліліану накіраваць на гэтыя тое, каб яно скауты, як это? Ого, не забылася. Карацей, на місію паглядзець, што там. Шпіёны Ліліаны прабяруцца міма гэтай бойкі, знойдуць яе і будуць абараняць яе коштам свайго жыцця. Добра.
тампліеры там увогуле нікому не падпарадкоўваюцца. Маці Джизель адмаўляецца сысці, пакуль мы не абаронім усіх яе падапечных. Гэта будзе цяжка з апосталамі, магамі і тампліерамі у гэтым рэгіёне. Разведчык Хардинг гэта нам зараз дасылае. Камандзір Калін параіў да гэтага, да майстра Дэніта накіравацца. Ён былы майстар лашадзей у Рэдкліфе, і ён жыве побач. Мы паспрабавалі з ім скантактаваць наконт найлепшых, каб ён нам дапамог з лашадзьмі для інквізіцыі, но мы не змаглі за гэтай бойкі да яго ісці. Ну што, пойдём самі туды? Ну, пайшлі. Ну, у нас больш нікога няма. Herald of Andraste. I've heard the stories. Everyone has. We know what you did at the breach. It's odd for a Dalish elf to care what happens to anyone else, but you'll get no backtalk here. That's a promise. Inquisition Scout Harding, at your service. Well, all of us here, will do whatever we can to help. Harding, huh? Ever been to Kirkwall's Hightown? I can't say I have. Why? You'd be Harding and... No, never mind. Ugh. It's a pleasure to make your acquaintance. We should get to business. The situation's pretty dire. We came to secure horses from Redcliffe's old horsemaster. I grew up here, and people always said that Dennett's herds were the strongest and the fastest this side of the Frostbacks. But with the Mage Templar fighting getting worse, we couldn't get to Dennett. Maker only knows if he's even still alive. Mother Giselle's at the crossroads helping refugees and the wounded. Our latest reports say that the war's spread there too. Corporal Vale and our men are doing what they can to help protect the people, but they won't be able to hold out very long. You best get going. No time to lose. Усіх тут поінти так само ёсць. Так, ну, Варику треба б'янку відавочно помпувати. Сюди. Так, Солосу. Так, ну, Рез.
Зараз яшчэ всех будем экіпіраваць. Кассандра, яна просто рэлігійная яшчэ. І ой такое. Вось Варыку такое пойдзе. Варыку ўсё пойдзе. Так што давай, Варык, тебе гэта. Соласу. Трымай гэта. Ну, гэта лепей, чым... Так, крафт. О, схемы для броні, рецепты для зброї. Дома. Так, стоп, а тут... Нет, брони тут нема. Так, тут можно отпочнуть, коли что. Лагерь крутилась на... Ой. Боже, надякую великий кровічанка. Поушенов на дадений момент нема. И... Ну что, папам-пам-пам? Кому там сабы прилетели, я не бачу. Так. Ну что? Алексеевич, Лёха, Дед Максим, Ойры, Патата. Все, віншую вас з сабскрайбамі, калі ласка, падзякуйце крывічанкі. Дарэчы, крывічанка у нас же яшчэ і стрымерка. Вось, і яна, дарэчы, раней стрыміла гэта. Dragon Age 2. Вось, мне цікава, ты яго ўжо скончыла або не? Так. Я забылася, як шатаўта рабіць. Зараз. Ладно, паспрабую. Аут. Аут. Не? Так. Ну, зараз буду спрабаваць. П'ю воду. Так. Я ж правильно праз клічнік пишу.
Або ні. Як робіть шатаути? Ой, так давно не было это Twitch. Упс. Амаль правильно. Зараз я просто гэта скопірую. Вось так, вось так. Paste. Ух. Трималася. По всем фоловить крывічанку, калі ласка. Минулым разам я настрыміла Дэйва Дайвера. О, я, да рэчы, яшчэ не гуляла ў Дэйва Дайвера, але я чула вельмі добрыя рэчы. Ох. Гэты лес. Што тебе трэба? I've news, sir. What is it? See for yourself, sir. Угу. Адненькі падабралі. Хто гэта? Це ліс? Іди сюди, іди сюди. Збег. У нас тут божухна. Все на месцы. Что адбываецца? Што гэта за хайп-трейн? Уже другого ўзроўня. Капец. Ну что, Мета, Ральф, Машинский, Смолвульф Гейм, Орегана, калі ласка. Это... Давайте. Дзякуйте. Хайп-трейн. Карацей, а тут у гэтым доме раней жыла сям'я. Ну так, увогуле. Вось толькі трэба было на Dragon Age пастрыміць, і ўсё. Пачаўся дождж падпісачны. Ліст у пустым доме. Тут вось, мне падаецца, ну я просто зараз скарочана, што тут вось гэты ліст напісаў або напісала Івьен, і яна пісала гэта Брифісу, або гэта яна, я не ведаю. Вось, што гэта маг нейкі, то бок брат-сястра, або сястра-сястра, або брат-брат. Вось, тут жылі, і бацька у них был, але бацька памёр. Не, спачатку вось той ребёнак, якой быў магам, збег. Пасля бацька памёр, а вось Івьен, якая засталася, я думаю, гэта ўсё ж такі яна. Яна, як гэта, пайшла ў тампліеры і будзе паляваць вось на свайго родзіча, сваяка. Come if you're man enough. То бок Брифіс гэта хлопец. Угу. А Ів'ен дзяўчына, мне падаецца. Так, ну вось хлопец быў магам збег. А дзяўчына... Не. А дзяўчына стала тампліерам і будзе паляваць. Угу. Вот такой лёс. Закінутая хата ўвогуле. Так. До речі, а де тут мапа?
О. Ось тут. Так, давайте тоді пойдем. Тут просто гэты разлом. Так што я прапаную зараз сюды і сюды, таму што тут нічога няма. Мабыць, сюды калісьці зайдём. А, не, сюжэт гэта спачатку сюды, але вось сюды таксама сюжэт трэба. А, вось тут нам лошадь дадуць нарэшце, так што нам трэба сюды абавязкова. Ой, якой тут арт прыгожы. Дарэчы, вам дождь не занадта гучна, таму што я магу зачыніць. Але мне прыемна. Свежо вельмі. Mother Giselle should be somewhere nearby. Так, Рэдкліф гэта туды, а налево гэта Кален Хатс Фудхолл. О, железо. Туды. Малхи тамплиеры. Inquisition forces. They're trying to protect the refugees. Looks like they could use a hand. Потому что мне гучно, мне уже гульню перекриваю. Ой, тут железо, сюди. Ой, як добре, що під час бойки можна лутати. Скрижування. Hold. We are not apostates. I do not think they care, Seeker. Є чесно. Зараз отшину. Жабка. Жабка. Умеють жабки, так. Тобто, що є дзяўчына, блогерка, тіктокерка, Адарка Гомельская жабка. Ось. Вона просто цудоўная, і любіць много жабок. І артоў. Ну, яна, мне падаецца, не малюе, але репосціць. More coming our way. Так, куди? Пойдем повоюем трошки сюда. It's done. There are mages here who can heal your wounds. Lie still. Don't touch me, Mother. Their magic is... Turn to noble purpose. Their magic is surely no more evil than your blade. What? Hush, dear boy. Allow them to ease your suffering. Mother Giselle. I am.
And you must be the one they are calling the Herald of Andraste. Ви не супротив магії? What you said to that soldier. We do not teach that magic is evil. We teach that pride is evil and does not corrupt only mages. But I did not ask you to come simply to debate with me. Then why am I here? I know of the Chantry's denouncement, and I am familiar with those behind it. I won't lie to you. Some of them are grandstanding, hoping to increase their chances of becoming the new divine. Some are simply terrified. So many good people, senselessly taken from us. А ви не підтримуєте церкву? But don't you stand with the rest of the Chantry? With no divine, we are each left to our own conscience, and mine tells me this. Go to them. Convince the remaining clerics you are no demon to be feared. They have heard only frightful tales of you. Give them something else to believe. You want me to appeal to them? If I thought you were incapable, I wouldn't suggest it. Will they even listen? Let me put it this way. You needn't convince them all. You just need some of them to doubt. Their power is their unified voice. Take that from them and you receive the time you need. It's good of you to do this. I honestly don't know if you've been touched by fate or sent to help us, but I hope. Hope is what we need now. The people will listen to your rallying call as they will listen to no other. You could build the Inquisition into a force that will deliver us or destroy us. I will go to Haven and provide Sister Leliana the names of those in the Chantry who will be amenable to a gathering. It is not much, but I will do whatever I can. Corporal Vale is coordinating the Inquisition's efforts in the area. We should speak with him. Так, давайте спочатку інвентар, зброя. Под обороной Инквизиции. Have you seen otherwise? True enough. Угу. Сага Априадия, Брайтакс, Авар, Мать Авара. 7-я станция. Ой, тут прям песня некая. Рада брать Акс, Dwarf Friend Chieftain with her. Leaf eared lover lay, walk she did to love sweet morning, lover gone and light of day.
Dream words whispered, spoken soft, still in the silence, crushed and crashing. Dead her tribe unless a child could keep her line in warrior fashion. Avalar, surnamed the lover, called our journey yours and mine. One day child of Trida's blood, Morrigan's Morrigan in strength must shine. Lovers whispers to obey. Tender, dwarf prince, friend in passion, babe produced to serve the line. The Avar tribe, her name, are taken. Okay. А як сюди зайти? True enough. Паляўнічий. That's the last of the bread. Going to be a long, hungry night. These people need food. There are rams out in the hills. Good eating, cooks easy, and no lords around to kill you for poaching. Too dangerous to go hunting now. More likely to find mages than luck. Good luck. Luck won't put fat on your ribs. Of course. Мяса. Погляд паляўнічага на вайну магаў і тампліераў. Словы ў гэтай нататкі вельмі дрэнна напісаны і багата ў іх памылак. Жах нейкі, карацей, вось паляўнічы сидзеў, просто паляваў на кустах. Пабачыў, як бежанцы ішлі вось да Рэдкліфу. Ну, і то бок яны былі такія старыя, ну, або вельмі дрэнным стане. І прыйшлі тампліеры, пачалі іх збіваць, забіраць іх ежу. Пасля на іх напалі, ну, падчас гэтага на іх напалі магі, ну, каб тампліераў забіць. Вось. Але напрыканцы проста людзі акутвалі і згарэлі нафіг. О, якія прыгожыя патаўкі. Мастацтва. У гэтага паляўнічага цяпер жахі. Ну, але ён забіў апошняга тампліера, каб дапамагчы дзяўчыне, але яна ўжо была памерлая. Карацей, все памерлі. Рэдкліф зачыніў свае брамы. Усе бежанцы застались проста на абочыне. Бежанцы бягуць з гэтага рэгіёну, дзе вось там, дзе быў выбух, і дзе адчынілась гэтая
Это разлом. А тут же демоны пошли. И тамплиеры всех подозревают о том, что яны маги-апостолы, а не беженцы. Там яны на всех агрятся. Ну, карацей, гэта былі нататкі старой знахаркі, якая тут жыла і лікавала людзей, і там все жудасна. І, падаецца, яе забілі ў гэтай апошняй бойкі. Сын сышоў сям'ю ў горы і говорит, что там бяспечна. Тата і маці павінны прыйсці сюды. Але бацькі такія, гэта наша зямля, мы тут застанемся проста да апошняга. Could be better. Квест. You there? Can you help my wife? Please, I beg you. What's wrong with your wife? She gets sick when the weather's foul. Can't catch her breath like cobwebs in her lungs. Our son Hindle makes a potion that lets her breathe. He's the only one who can make it, but he's joined that cult in the hills. Please, get to him and tell him what's wrong. Without that potion, she'll die. Карацей, маці ў гэтай сям'і, ёй патрэбна зелле, каб жыць, яна там хворая. А гэты сын, ён і забраў зелле і сышоў. Карацей, трэба да яго зараз нам ісці. Дома. Дзе ён? Ну, вось тут ён. Ну, мы уже тут. Ну, давайте сюда. Ну, тут близко. We all did. What did I tell you? Maker, I hope it's not me. You're with the Inquisition. Corporal Vale, thanks for your help. The Mages and Templars don't seem to care who gets caught in their war. The refugees here are in dire need of help. If the war doesn't kill them, cold or starvation will. You were concerned about refugees starving? Yes. Many of them brought food.
but they expected to be home by now, or safe in a city. There's a hunter up the hill who had some ideas. Is there anything we can do to help people deal with the cold? I asked the Inquisition to send blankets. You'd think I was asking for a wagon of raw lyrium. A recruit named Whittle is trying to make what we can bring in last. If you have any ideas, talk to him across the road. What other problems do these refugees face? We've got some injuries that go beyond stitches and elf fruit. I know healers are in short supply, but if you can find someone in Redcliffe to help us, it would save a lot of lives. What can you tell me about the Templars? All the Templars were called to Val Royeaux not long ago. These bastards ignored the order. Now they're killing rebel mages, along with any refugees they think are mage sympathizers. Every Templar I've ever known has wanted to protect the common folk. These men defile their order's good name. What can you tell me about the rebel mages? The real rebels are up north in Redcliffe, dug in and taking care of their own. The ones out here are just apostates, locked up in the circles all these years, and now they've gone mad with power. The rebels in Redcliffe have washed their hands of them. I wish we could do the same. Шарик не доскинул камеру? Да нет. What can you tell me about the man who's supposed to be getting horses for the Inquisition? Horsemaster Dennett. He lives on a farm to the west. Tough old fella. We haven't heard from him. Best we can tell, he's holed up until the Mages and Templars are done killing each other. Farewell. And you as well. Hopefully the Inquisition can find some way to help these people. See? What did I tell you? Так, ну тут усё дрэнна, паўсюль праблемы. Я ўсё ж таки хочу сюды да гэтых да лошадей дайсці, пасля уже сюды. То есть будем сказать, что графоний значна горше за Kingdom Come Deliverance нет. Ну Kingdom Come Deliverance выйшла там 3 года пасля гэтай гульні, або 4, ну то бок не 10 гадоў паміж імі разница. Толькі тут адчынена, ну тут такія адчыненыя локацыі, так. Зоны вялікія адчыненыя, можна так сказаць, але так, не свет. And how much did you need? I'll keep an eye out. Thank you. I'll ask around again tomorrow. Так, ну я прапаную сюды, сюды, сюды ў гэты лагер, і пасля вот сюды пойдзем. Let me know if you find one. Угу. And how much did you need? I'm pleased to hear it. Ну, пострава. It's just what I heard. It's good to have commerce restored. But many goods here. Таке подорожжя. Ну, насамрэч, але насамрэч, мне падаецца, на ПК ў 4К тут супер круто будзе графіка. Супер прыгожая. Watch yourself. Bandits up ahead. Something anyway. They're blocking the road. You don't think they're bandits? Bandits wait until people are vulnerable, then hit them fast so nobody escapes. These bastards show themselves too early. They care more about driving people away than taking loot. They're either stupid, or they're more than just bandits. And they're too well armed for stupid. What can you tell me about the attackers on the road? Several groups, some of them with bows. They've got better armor than most around here. It's too many for us. If you head out there, careful you don't get flanked. They don't take prisoners. Thanks for the warning.
Ну, ось так обойдем. Bandits ahead! According to my research, the ancient elves may have set up wards near here. If we can find the artifacts they used, it may help strengthen this area against tears. Так, тут щось відбувається. And Duran Atishan. I did not expect to see another Dalish blood here. My name is Miris. By your weapons, I see you come ready for battle. Perhaps we face a common enemy in these demons. Are you fighting the demons on your own? Fighting the demons is pointless. There will always be more, and I have no means of closing the rifts. But I have heard of elven artifacts that measure the veil. They may tell us where new rifts will appear. I was not expecting so many demons, however. I believe one of the artifacts is nearby. Can you help me reach it? It sounds worth investigating. Thank you. It shouldn't be too much farther ahead. Thank you for joining me. I do not think I could have done this alone. Yep. What took you away from your clan? They were all killed by a demon that our keeper was foolish enough to summon. I am the only survivor of Clan Vernen. I was searching for another clan that would take me in when the breach appeared. Now, I'm doing whatever I can to help with this madness. Focused magical. What manner of fire is that? I have heard of this but never seen it before. It is called Veil Fire. It is a form of sympathetic magic, a memory of flame that burns in this world where the veil is thin. Another of the elven artifacts. I've wondered, how did you know to approach us, Solas? The breach opened, we were scrambling and barely had time to think, and there you were. I went to see the breach for myself. I did not know you would be there. You must not have been far away.
I was not. I'd come to hear of the Conclave, but did not want to get close. Lucky for us, then. Ти водяні знаки шукаєш? Ні, просто... The runes are interacting somehow with the flame from the torch. Руна полум'я. Ні, я не ведала, що воно тут буде. Я просто люблю все оглядати. There. If we activate that crystal, it should react to the strength of the veil. Можно снизить зараз завесу тут, побольше не было бы разлома. Так, ну все, это больше ничего не нужно. Що я тут уже назбирала? Зброя. Упс. Так. Не, ну давайте полымяный. Солос, мабуть, тебе гэты лепей. Так, солосу гэты лепей. Будем пасаваць гэтага на продажу. Так, Кассандра. О, 87. А, это двуручная, не. И она у нас только с одноручным. О, пораўнанне яшчэ ёсць. Толькі побачила. Так. Ну, у Варыка толькі б'янка. Угу. Так. Ой, сюди. О, схема руни. О. Будівництво тут буде. То бок ім тут просто заплатілі, каб яны просто адпугивалі як гэта торгашоў. Ну, каб тут не было торговых шляхоў. Вось.
А так, то бок ім тут наказана адпускаць амаль усіх, то бок калі толькі увогуле нейкія там не адэкваты, тады іх забіваць. А так, типа, адпускаць усіх нармальных людзей, каб яны распавядалі, што вось тут сядзяць бандіты, каб сюды ніхто не хадзіў, каб не таргавалі тут ні з кем. Вось і каб бежанцы таксама не падыходзілі сюды. Так, гэта куды? Так, не, гэта наша... Тут наша база. Не-не-не. Тут конец локации. Так, тут докладно ничего больше нет. Есть. So, set up camp or keep moving? Зараз железо. Куди? Карацей, гэта ўсё тут замуцілі гэтых бандітаў, тут замуцілі гномы. Каб вось бачыце вось гэтыя камяні, каб нам пачаць іх тут раскапліваць і каб на іх тут ніякай увагі не было, таму што тут вось гэтая вайна тампліераў і магаў. Яны тут прытваріліся гэтымі, ну, а-ля бандітаў паслалі, але вось каб яны проста адганялі людзей, а не
сапраўды забівалі, вось. І каб пачаць тут майніць, ну, то бок гэтыя шахты адчыніць, вось, і у іх там план такой, што калі б хтосьці і знайшоў бы іх, то яны б хутчэй бы ўсё б ужо адсюль дасталі, усе матэрыялы. Так, гэта што? Ось сюди. Вось, і іх план быў як мінімум хуценька ўсё там дастаць і зваліць, або калі там сапраўды добрая жыла, то у іх ужо там была бы добрая шахта, і яны бы проста ўсім бы ўзяткі ўжо давалі, і все. Так, варыць сюды. Солос, ревайв. Ось гэта самая нам патрэбная рэч. Упс. Тыц. Угу. Nothing to report, sir. Так, ну сюди тоді. Будемо все лутати, що магчимо. Up she goes. Упс. Ну что, смоки, ой. Они некие супер жесткие. Бежим. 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 Отпочиваем. Так, туда мы не пойдем. Ну, поспробуем обойти. Nothing to report, sir. Ось так, так. І сюди.
Mages and Templars and innocent people caught in the middle. Some things never change. Пішли сюди, зачинимо. Так, тільки спочатку. А тут наверх не потрапить? А ніяк, ну тільки зверху. Вітаю. Угу. Ну, тут хтось і був. Камінь кліче мяне у моїх снах. Калі я яго змяняю гэтым кую.
Бо чалавек, якой быў тут, і ён сышоў аля да кліча каменя. Вось. Хтосьці камусьці аставіў нататку, каб вось ідзі там тудысьці, я там штосьці хаваў. Упс. Не так. Угу. Угу. Подальше. Я ненавмысно. Так, тут можно наверх подняться? Можно. Частка мозаїки. До речі, тут нема дамаджа. Ну, пошкодження при падінні. Вітаю, крумкач. Що ти такий червоний пригоже? Ну, гэта не крумкач, мне падаецца. Гэта нейкая мясцовая птушка. Жывёлку ты зашоў заради грошай? Не, тут іх трэба, каб яны дадались там у кодекс і каб карацей. Did you believe the Conclave could achieve peace, Cassandra? I had hope, as did we all. The Templars went to war to force mages back into their circles, which the mages would never agree to. What solution could Divine Justinia have offered when all sides rejected compromise? The war was going nowhere for either side. That they went at all showed they realized this. Or they believed the other side would relent. We shall never know now. Луть. До речі, давно не сейвились. Упс, тут еще ж таки есть пошкодження. Не, ладно. Так, куди мені зараз? Варок напужав. We should search the area. A Templar, I believe. Так, что сделка пошла не по плану. Так, тут щось сховано. Want me to handle that?
Так, Варик, ты можешь это сломать? Удобно. Бутылки Теддаса. Брутербиль 7,84. Моцний лікер. Ну, добре, що я за Варика это знайшла, і він такое любить. Угу. Так, там мені подається датсмухав. Шлях. Датсмока. А остальное, что там было, это были виверны. Угу. Топаз. Топаз. До речі, геть не треба для хвоста їх м'ясо, коли що. Бачите. Мені треба 10. Зачинено. А что там добывается, что-то? Ну, поднялись мы так поднялись. Redcliffe Village should be just ahead. До Редклифа дійшли. The village is off limits. There's been too much fighting between Templars and mages. Take it elsewhere. We're not with the Templars or the mages. We're agents of the Inquisition. An elf? Sure you are. And I'm the Empress of Orlais. If you're from the Inquisition, prove it. Until then, the gates stay closed. We're not here to cause trouble. Then you can leave. Easiest way not to cause trouble, isn't it? The gates stay shut until I get orders otherwise. Move along. Very well. We'll leave. Andraste protect you, traveler.
It must have been some time since the renegade Templars faced a mage of any talent. Угу. Короче, тут магі апостолы рассылаюць вось гэтыя лісты з тым, што прыходзьце да нас, іншыя магі, мы вас прымем. Вось гэта вось усё, мы вось сталі ж незалежнымі, мы зараз моцныя, бла-бла-бла. Яны дзесьці збіраюцца. Так, ну мой план усё ж такі сюды дайсці. Your abilities are remarkable, Seeker. It is fascinating to see how you and the Templars negate magic. Have you never encountered Templars before? Only at a distance. I am an apostate after all. And they never caught up with you even once? I am a very careful apostate. Ну тут магия такая. Наколдовали. Стримерка нічого такого коштовного не говорила. Так, лаялась тільки трошки.
щось зробити. Зараз був спів про те, як вони лото забивали. Ой, 6-я станція. А что это у нас тут?
sense magical energies ahead. The mages cannot be far. Так, что это? Вот он. Вот такого помера. Refugees should have an easier time on the King's Road. I believe the renegade Templars still present a problem, however. Той, хто зробив кнопку узаємодіяння такою же кнопкою, як і кнопка стрибка, просто геній. Я нема більше слов. Тут якби це був проход, але я завалена. Так, там щось кодекс Dragonthorn. Мені вельми цікаво гэта поглядеть, что вот. Ладно. Треба ўсё гэта будзе читать. Так, але мне все ж таки тоді цікаво. Ось тут як відчинити, ось тут лото. Там ключ потрібний, але ключа у мене немає.
Гэта не той ключ, який нам потрібен. Моцно потрібний заклон, но який телепорт мені потрібен. Ну, такой дэш, а не... Кого там апгрейд? Ни у кого. Еще повернемся. No normal wolf would fight with such determination. The breach may have driven them mad, or perhaps a demon took command of the pack. Они забрать тебе. Это все божьим. Все, не атакуем того великого этого. Як його там. Я сподіваюся, на нас не сагриться. На його, мені подається, вовки просто полювали, тому і на нас. Чудовно. Я бачу. Вибору у нас немає. Вы там будете хиляться?
Fall! Що нам хана? Я сподіваюсь, Улья мене заховала. Так, Улья мене заховала. Угу. Так, ну тоді ми до того розлому не пойдемо, пойдемо одразу до гэтага, до лагеру. А може поглядимо. О, ось тут у нас потрапимо. Обошли разлом. Давайте спочатку лагер. This would make a good place to camp. Нам ён вельмі патрэбен. Nothing to report, sir. Dispatch. What is it? See for yourself, sir. Угу. Так, ось тут щось є. Гэты мясцовы схаваўся ў пячоры з нейкім іх мясцовым праектам. Вось. Але не ведаем, што там за праект. Так, мы ўжо амаль дайшлі. Я зараз выканую гэты сайт, атрымаю коніка. Вось. І спадзяюсь, што... На гэтым усё. This must be the horse master. Тут у нас что? Варык. Угу, перка нема. Угу. Let's look around.
So you're the Inquisition, eh? Here you're trying to bring order back. It's high time someone did. Never thought it'd be a Hallow from the Wildlands, though. Name's Dennett. I served Arl Eamon for 30 years as Horsemaster. I hear your Inquisition is looking for mounts. It is. Can you help us? Not at the moment. I can't just send 100 of the finest horses in Ferelden down the road like you send a letter. Every bandit between here and Haven would be on them like flies on crap. You'll have mounts once I know they won't end up as a cold winter's breakfast. If you have a problem with me personally, I'd like to know about it. What? This because I called you a Hallow Rider? Those Hallow are damned majestic beasts. I'll give my right arm to ride one. My wife Elena manages the farms and Bron's in charge of my guards. They'll tell you what they need. Until then, you deserve something better than whatever knock-kneed plow-neg they gave you. The chestnut over there is a purebred Ferelden forder. Take care of him, and he'll take care of you, Inquisition. Good to see you, Inquisition. The refugees down at the crossroads could use your help. Right now, any food I give those luckless bastards might as well go to the rebel mages or bandits. Talk to my man Bron. He'll tell you what those folks need to protect themselves. Once that's done, I'll give as I can. I've no problem with charity, long as it's not wasted. What can you tell me about the wilderness around here? Got some old ruins in the forest, from long before any king of Ferelden. The lakes are pretty, though when the weather's odd, you hear tell of spirits. Beyond that, my daughter Sienna set up a track just over there. Fool girl likes to race the horses. You said your wife Elena is in charge of the farms. Yes, a lot of families work our land. They work for us and we take care of them. Elena knows the farms better than I do, knows what they need. I imagine not being killed by anything would be a start, though. You said you were once Arl Eamon's stable master. Master of the mounts. Fereldans don't appreciate horses like they do in Orlais, but they knew my name in Val Royeaux. My horses took sick less and carried a man longer than any of those fancy prancers they've got. You take care of my people, and I'll make sure your Inquisition is riding right. Farewell. Watch yourself, Inquisition. It's ugly out there. Так, зараз Good to see you, порозмовляємо. Inquisition. Гэта проста як гэта глава повесці, якую Варык напісаў. Мабыць, там відавочна ёсць і праўда нейкая, але гэта я чула, што як гэта яе можна асобна проста. Good to see you, Inquisition. Бутылки Теннесса Карнау 8,69 благословленного. I heard what my man said. If you want our horses, then we need our farmers back safe in their fields. Since the breach appeared, wolves have gone mad.
They come after our men like beasts with the water sickness. You deal with the wolves, and our farmers will be safe again. How are these wolves acting differently from normal? Normal wolves go after livestock, but come at them with a torch and a blade and they run. These beasts, though, it's like Darkspawn during the Blight, or when the dead rose to attack us. They're possessed, or something like it. I've lost too many men to the beasts. I won't endanger more. Farewell. Good day to you. Угу. Ці з вовками тут розібратися треба. Так, бронь коси нам так The само Master doesn't want me handing those refugees weapons until they've got any hope of defending themselves. If you put up a few watchtowers, we'd all have more warning before the next attack. You said you had a way to help the refugees. I do. There are too many hills in these parts, good places for raiders and bandits to gather. I've marked good spots on the map. You set up watchtowers there, I'll talk to the Master and get your people weapons. Farewell. Угу. Дайте, прости, але спочатку ми пойдемо. Возьмемо їх, ага. Аня! Fancy trying out one of my courses? I'll speak with you later. Є. Ну, дубовая видовочная убила. Неблаго, неблаго. Fancy trying out one of my courses? What kind of racing are you talking about? I set up a course over there with stakes in the ground. It's too narrow to race directly, so I time it with a sandglass. You try to ride the course before I call time. I'll try one of your courses. Wonderful. Get your horse and I'll set up the stakes. You make time, I'll throw in some of the dress money Father gave me. Consider it a donation to the Inquisition. Питання. Куди мені треба? Ладно. Ладно, спочатку тут два укол треба. Збігнувся. Думаю. Где волки? В этот не можем залезть. И паусы взрываем.
Considers lover. Мгм. Карацей, гэтая жонка тут паважае мясцовую гісторыю, нават эльфійскую, то бок звычайна тут эльфаў ніхто не паважае, яна тут такая не. Так, тут же трэба з ваўкамі, так? Можете вырашыць справа, дзе яшчэ ваўкі? Вось тут я іх бачыла, мне падаецца. Ладно. А, вось гэтая. Зразумела. The last course is still set, if you'd like to try again. Угу. Бачу. Угу. А вон волки. Бачу. Nicely done. Fancy another race? Set up the next course. Great. Go get mounted. I'll put up the stakes straight away. Угу. Зараз все тут гонки пройдем. А, до речі, пакуль не назвала, я щось панула. Ну, лишь што яна нейкая драўляная па кіраванню і па анімацыі. Не ведаю. Хочется нейкае такое падобнае да дрэва. Nicely done. Fancy another race? Мы ўсе зараз пройдзем. Great. Go get mounted. Дубок. I'll put up the stakes straight away. Мне чамусьці падаецца, што гэта дзяўчынка. Вось так нармальна, а калі хутка, то ўсё дрэнна. Але нічога. Гэта галоўнае, што гэта наша коняшка. Астатняе
важливо. Мгм. Так, тут є ці вовки повинні бути, я хвилююсь, щоб вони зараз мене тут не скинули. З седла. Ну, ось прям тут вони десь повинні. Ну, ладно. Architect, you've mastered every course I set up. Є. Так, ось виконані. Пойдемо на гэтых пауков. І я думаю, відчили на сьогодні усё. А что это тут такое яскравое? Нет. What's with the skull? Три. Угу. Ще некий лут. Feel another of the elven artifacts. Угу. Ну, спочатку вовки. Так, як мы тебе назовем? Так, а як у Mass Effect клікалі вось гэты іх... Як его? Гэта неуправляемый... А, Мако. Мабуть, Мако назвать? Ну, тут лепее управляемость или все равно?
what the skull helped you find? Right. Not ominous at all. Ладно, будем зараз. Давайте вось гэта зберемося і ўсё на гэтым. Усе гэтыя асколкі. Скепки. Я думаю, Мако добре ім'я. Ой. Для його або для її. Є баби. Так, таємниці Небіос. Міс Марпл? Ні. Так, треба в гэтае сузор'е якое справа знізу, так само тут. Ага, але гэта таксама галаваломка, нельга одну і тую ж лінію двойчы праводзіць. Наприклад, ось так, ось так, ось так. Так, ось так. Ось так. Ось так. Ладдя. Мако, Мако. Ми пригожа, але не ведаємо. Сузор'я Паракліалус. Я не веду, що це. Voyager. Мако. Як у Mass Effect гэтый. Джип. Так, так. Эти древние люди тут назывались нераміяни. Вось, але тут на самом деле мало хто ведае, адкуль яны сапраўды прыйшлі. Вось толькі тэорыі. Perhaps the Inquisition could determine the nature of these objects. Так, прабачце пытанне, а вось то, як мне сабраць. Так, стоит. Упс. Як мне собрать вось тую эскепа? Дзе ён тут увогуле? Ні. Ось тут зараз не пропаркурим.
Куди? О. Паркур. Что, не тут? Где? Тут там на самой версии. Як туди потрапити? Як туди на самий верх потрапити? Десь тут, мабуть. Так, Мако, тихо. О. The people here should leave the area. It's too dangerous. This is their home, Seeker. Короче, Яскер когось там отправил, каб забить медведа, и такой, не повертайся без медведа, і гэта такой шоу. Гэта такой, давай, я бачу, як ти там нікого нема, так ти не бачив. Машина. Як тут тривожно. Вона кудись ці. Моя кутка. Тут вороги. А вось статуя Маферата, калі ён плакаў па сваёй жонкі, якой ён здрадзіў, ну, ён прадаў яе за таго, што ён ёй завідаваў яе славе, і вось гэта вось усё. Шутники. Так, вы нормальные. Не помнится. Нічого. Пробач. Вот квест просто есть на тебе. Чего я сюда пришла? Ну, магчыма, палявалі. Раненько, что у нас тут?
нічого. Ну, мабуть, пазней будзе нейкі сайт-квест. Так, не сюди. Угу. Апошняя склепа і... Ладно. Раз, ну тут зараз хутенько. Дивись. Боже мой, где ты хочешь в этой вежу поставить? О, вот там. Ладно. Ой. Я насамрэч уже стамілась, так что і ўжо позна. Так што дзякую всем, хто глядзеў. Працягнем. Я думала, гэтай вежы яны тут хуценька 1, 2, 3, а яны тут на іншых просто баках гэтай вёскі. Тут багата занадта квестоў. Вось. Але я рада, што я ўсё ж таки пачала гэтую гульню. Вось. Ой. Толькі сайдоў накідалася. Але ладно, мы ўсё гэта відавочна будзем выконваць. Асабіста зараз, калі ў нас ужо вось з'явіўся конь, Маку, або яна. Ну, Маку гэта і жаночая. Карацей, дзяўчынак таксама можна так наклікаць, называць, таму думаю, ўсё добра. Вось. Ой, давайте на апошнее з кодексу штосьці пачытаем. Напрыклад, персонажы. Кассандра. Лорд Сикер. Да-та-та-та. Лорд Сикер гэта галава тампліераў. То бок, яны але тампліеры шукаюць магаў і забіваюць, таму у іх галоўны пост гэта шукач. Вось. Та-та-та-та. І яны насамрэч шукаюць праўду, то бок яны у пошуках праўды заўсёды. І ў гэтым пісьме Кассандра атрыкаецца ад тампліераў, насамрэч, якія
абвясцілі аб сваёй незалежнасці царквы, і яна тут гаворыць, што яна застанецца з царквой. І вось гэтае вось усё. Ну, цікава. Жозефіна. Шляхецкая дзяўчына з Антывы. З дзяржавы Антыва. Атрымала асвету ў Вал-Раяле і пабудавала сувязі ў каралеўскім двары. Яна стала афіцыйным дыпламатам паміж каралём Фулджына Антівы і амбасадаркай у Арлее да імператрыцы Саліны яна была. Яна сяброўка Ліліаны асабістая яшчэ. Вось так вось. Ну, яшчэ будзем гэта ўсё чытаць. Вось. А на сёння дзякую усім за прагляд. Працягнем. Не ведаю, калі, але калісьці працягнем. Ну ўсё. Да пабачэння. І ідём у рэйд Twitch, калі што. Слушай музыку. Nausraidzi Lipus 81 A11 Glodachimi, scared face emoji. Вітаю, Лепус. Так, у нас тут конец. Я обираю, кого рейдить. Вось. Ну, тебе тады не буду рейдить. Ой. Ну, идем до Рейвена. Чаму б не? Вось. У нас тут и так уже сколько? 6 гадзін стрым? 6:20. Вось, прабачце, на большее мяне не хопіць. Вось. Неяк так. Усё. Дзякуй вялікі за рэйд. Але так. На сёння ўсё. Ой, лайно. Собака, ты шо? Пробачьте. У нас усё яшчэ конец. БТФ прабач, ВРВ уже ўсё, уже рейдено. Вітаю, Курбай. Вітаю і до побачення. Усё, усім давайте, па-па.